Мы с тобой так атрымалася, што вось мы с тобой першы раз записываліся 2 гады таму на Новы год пра тое, як штучны інтэлект 2 гады таму да, як штучны інтэлект пачаў змяняць наше жыццё, тады выйшаў чат GPT-3 у агульны доступ. Потым год назад ты нам записываў 20 хвілін пра тое, як твой год прайшоў са штучным інтэлектам, а я за гэты час вельмі моцна паглыбіўся ў яго, але крыху з іншага боку, то бок не з распрацоўшчыцкага, а з боку стварэння контента і вельмі шмат аналіза дадзеных. Вось, у мяне зараз вельмі шмат аналітычнай працы, вось, і я навучыўся неяк з імі працаваць як з рэальна вельмі моцны інструмент для вельмі разгорнутай аналітыкі. То бок яму можна спакойна даць захаваць там, я не ведаю, дадзеныя з 600 UDF ссылак, і ён іх згенеруе табе і выплюне і преобразуе яшчэ ў Excel табліцу, якую ты можаш адфарматаваць. Кароче, гэта просто вау. Гэта ты пра што так усё робіш? Ну, у Excel не шмат хто ўмее фарматаваць. Нет, ён просто умее просто гэта маркдауном аддаваць. Ну, ты маркдаун можаш преобразоўваць потым у Excel. Таму гэта просто вау. І майндмэпы рабіць заебенна, калі у цябе велічэзныя праекты, гэта просто. Я яшчэ знайшоў гэта Map.js, называецца херня. Ты просто на сайт грузіш маркдаун, і ён табе аўтаматычна перапрацоўвае і будуе вельмі прыгожыя графікі. Ну, у мяне загадкі накірунак крышачку змяніўся. Калі там год таму я, напэўна, пра ўвесь штучны інтэлект цікавіўся ўсім штучным інтэлектам, што з'яўлялася, і год таму яшчэ гэта было магчыма, таму што там не тое, каб шмат чаго выходзіла. То зараз я сильно звузіў свой кантэкст. Я ў асноўным працую з штучным інтэлектам для праграмавання. Як ты сказаў, вось у мяне ёсць суполка, дзе я навучаю праграмістаў працаваць з штучным інтэлектам, каб паляпшаць сваю прадуктыўнасць і паскараць сваю працу. Як змяніўся штучны інтэлект вось за вось гэты год? Таму што я чуў кейсы, што ёсць чувакі, якія ніколі ў жыцці не вывучалі праграмавання, але ўжо заліваюць апкі ў App Store. Такое ну, і гэта натуральна правда. Ну, глядзі, каб цалкам чалавек, не ведаючы праграмавання, зрабіў гульню, напрыклад, выдатную, там, з выдатнай графікай, з выдатным геймплеем, хутчэй не. Ці да, але табе прыйдзецца шмат ўсё роўна часу патраціць, каб просто зразумець, як гэтыя апкі будуюцца. Быў месяца 2 таму вельмі такі гучны выпадак, калі дзяўчына зрабіла ў App Store приложеньку, выклала яе, яна вельмі шуму нарабіла. Там приложенька такая мержыць запісачкі. Такая ёсць механіка па мержу усялякіх, тыпу алхімія. Яна зрабіла І яна зрабіла гэтую аплікацыю, вылажыла і сказала, што яна праграмаванне не ведае, але вось зрабіла аплікацыю. Аплікацыя файная, графіка выдатная, графіка праз нейрасеткі зроблена, музыка праз нейрасеткі, код цалкам нейрасеткамі напісаны. Мы з ёй рабілі воркшоп для маёй суполкі, ось дзе я навучаю праграмістаў працаваць са штучным інтэлектам. Я яе запрасіў, мы рабілі воркшоп, і аказалася, што яна ўсё ж такі праграмаванне ведае. Яна вучылася ў універсітэце, 2 гады вывучала праграмаванне. І яна разумела... Ну, то бок базіс быў, і яна рабіла гэта ўсё ў Unity, гэта праграма, праз якую гульні робяцца. Яна ведала, як там сцэны выстаўляць. Ёй штучны інтэлект зрабіў файл на 600 строк, і яна не разбіралася ва ўсёй логіцы, але калі там памылка з'яўлялася, яна ведала, што адкуль скапіраваць і як задаць правільна пытанне. Вось такія праграмісты, якія не маюць досведу, якія вывучылі базы там мовы праграмавання, яны могуць зараз рабіць вельмі якасныя рэчы. Бляха, гэта вельмі цікава. Просто калі глядзець, вось, напрыклад, там цягам 5 год, мне здаецца, што як мінімум з'явяцца людзі-стартапы. Ведаеш? То бок чалавеку не трэба ў сабе, атрымліваецца, сумяшчаць, там, не ведаю, якія-небудзь навыкі UX-UI дызайнера, не трэба быць паўнавартасным распрацоўшчыкам, не трэба быць паўнавартасным маркетолагам. Бачыш, але табе трэба будзе ведаць, як гэта ўсё сумясціць. Ну да, і нават калі ты гэта не ведаеш, табе трэба будзе патраціць час, каб у той жа нейрасеткі запытаць і зразумець, як гэта сумясціць, бо нейрасеткі самі пакуль не ўмеюць гэта рабіць. Ну да, чакаем іджа. Я сёння пісаў такі невялічкі артыкул пра тое, тое, што зараз адбываецца з AI, па большаму рахунку, мы на гэта не давалі актыўнай згоды.
То бок яно само прыйшло ў нашае жыццё, і вось тут з'яўляецца зноў-такі яшчэ адно чарговае этычнае пытанне пра штучны інтэлект у тым плане, што у Генры Форда была фраза: калі б я спытаў у людзей, што яны хочуць, яны б адказалі больш хуткіх лашадзей. Вось. І магчыма, тыпу, вось зараз кампаніі, прыкрываючыся гэтым, могуць распрацаваць нешта вельмі падобнае на ядерную зброю. Вось. Ну, гэта такое пытанне вельмі глыбокае, тут можна шмат чаго казаць, але ну мы не даведаемся, ну тыпу мы з табой хто такія, каб даведацца, што там распрацуюць у падвалах OpenAI. Але тое, што адбылося з OpenAI, напрыклад, за апошні год, там год таму да OpenAI я персанальна асабіста шмат хто ставіўся як да карпорацыі добра, то за год все змянілася цалкам на 360 градусаў. Я не ведаю, я просто не памятаю, вы абмяркоўвалі навіну таго, што яны ўбралі абмежаванне на сверхпрыбытак для сваіх акцыянераў? Вось не, гэтую навіну мы не абмяркоўвалі, але гэта цалкам лагічна, улічваючы тое, што яны там камерцыйнай кампаніі збіраюцца стаць хутчэй за ўсё. Я думаю, што яны ўжо не здаецца, просто нават не здаецца. Таму што яны ж з'яўляліся, гэта крыху кантэксту, яны з'яўляліся як такая карпорацыя добра, у нас будзе адкрыты ісходны код і ўсё такое. Ну не, такое не казалі. Яны казалі крышку інакш. Яны казалі, што мы будзем даваць тэхналогіі усім, каму яна будзе патрэбна. Пра адкрыты зыходны код мовы не было. Была мова пра тое, што тэхналогіі будуць дасяжныя. Мова яшчэ была пра тое, што яны абмежавалі сверхпрыбытак для сваіх акцыянераў 15%. То бок 15% гэта быў дах таго, што яны маглі атрымліваць. І не так даўно, гэта адбылося там 2,5 месяцы таму, яны вельмі ціхенька гэтую планачку знялі. І то бок зараз усе тыя, хто ўклаўся ў OpenAI, тыя ж самыя Microsoft, напрыклад, якія таксама давалі ім грошы, выкупалі частку акцый, яны зараз могуць атрымліваць прыбытак. І сёння просто незвычайная навіна. Сёння і Google афіцыйна паведаміла пра тое, што яны заключылі кантракт з кампаніяй, якая вырабляе ядерную энергію на пабудову міні-рэактараў, і услед за імі просто праз 2 гадзіны тое ж самае абвесціла і Amazon. Вось. Мы гэта абмяркоўвалі тыдні 3 таму. Ужо гэтаму не здзіўляемся. Там першая навіна такая громкая, гучная была ад Microsoft 3 тыдні таму. Яны сказалі, што будуць у Амерыцы узнаўляць працу старай атамнай станцыі, якая ў 90-м годзе ўзарвалася. Гэта была самая буйная ядерная катастрофа ў ЗША. Нягледзячы нават на гэта, яны яе выкупаюць і будуць запускаць. І гэта нармалёва, гэта не пра ядерная бомба, не пра атамную зброю. Гэта пра тое, што энергетыка не спраўляецца ўжо, а энергія патрэбна зараз тут, каб быць лідарам у AI. А лідарства ў AI для шмат такіх дзяржаў сёння гэта тыпу новая ядерная зброя. Ну так, гэта самае галоўнае. Калі ты будзеш увалодаць AI, будзеш валодаць дадзенымі свайго насельніцтва, то ты будзеш просто у стане рабіць все, што заўгодна. Таму ім трэба энергетыка ўжо зараз, тут, у дадзены момант, а будаваць новыя станцыі гэта 3-4, можа нават 5 гадоў. Таму яны ўсе зараз замаўляюць здзелкі нейкія, ці выкупаюць старыя станцыі і энергетыку ўзнаўляюць. Яшчэ США вельмі баіцца, што Кітай будзе іх апережаць. Таму што тут зараз гонка паміж Кітаем і США. І Кітай, трэба сказаць, у вельмі больш лепшых абставінах, чым США з усіх бакоў. Пачынаючы з энергетыкі, энергетычная сістэма Кітая, яна зараз прыкладна столькі ж патрабляе, сколькі США энергіі выпрацоўвае, але патэнцыялу яе на цягам там бліжэйшых ці то 10-15 гадоў 2 раза больш, чым у США ўжо на сённяшні момант. Ну і па дадзеным, зразумела, Кітай проста ведае ўсё пра сваіх карыстальнікаў. Праз тое, што ў іх вічат, у іх дыктатура такая камуністычная, а ў США такога быць не можа. Таму яны вельмі паряцца, яны вельмі баяцца, што у Кітаі так фора здаравенная, і яны не паспяваюць. І я думаю, што там не за гарамі будзе што-небудзь кшталту закрыцця OpenAI толькі для жыхароў США, напрыклад, у сэнсе ChatGPT толькі для жыхароў США, не ведаю, не ўпускання ў США навукоўцаў з Кітаю і што-небудзь такое. Што-небудзь чутно пра польскі штучны інтэлект? Не, ты што, Еўропа, яна ў жопе.
Ну, типу, дупа, беспросветная, беспрылазная, у нас AI-акт усё просто на ўсім крест поставіў. Мяне просто там, колькі, 3-4 дні назад у меня прилетела паведамляха, што, типу, обновіце чат GPT, мы раскацілі новую гэтую мадэль, якая умее размаўляць. Такі, о, прышпільная, она якраз на ангельскі працуе. Да, і там толькі амерыканскі VPN і больш нічога. Справа ў тым, што у нас гэты AI-акт, вось, я быў на канферэнцыі на мінулым тыдні ў Амстэрдаме, про AI канферэнцыя была вельмі буйная, і там гэтыя палітдзеячы еўрапейскія распавядалі, якія яны крутыя, класныя на гэты AI-акт раскаталі, але на вострыя пытанні ніхто не адказваў, і калі там па-за камерамі размаўляеш з людзьмі, то ўсе разумеюць, што AI-акт гэта цалкам дупа для Еўропы. Калі хто не ведае, AI-акт гэта такі дакумент у Еўропе, які не дазваляе буйным кампаніям кошт мадэлей, якія яны вырабляюць больше за нейкую суму, там не памятаю колькі, ці то $100 000, ці 100 мільёнаў долараў. Ну, карацей, буйныя кампаніі не могуць заходзіць на рынок Еўропы без кучы ліцэнзій і праверак. Там вельмі гемарны працэс. І яны гэта падаюць пад соусам таго, што такім чынам мы маленькім кампаніям з Еўропы даем магчымасць канкураваць. Типу, тут няма буйных кліентаў, расціце. А па факту, што мы маем адзіную кампанію Містраль, і больш нічога. Такого не ведаю. А што яны распрацоўваюць? Містраль гэта чацвёрты на дадзены момант самы буйны распрацоўшчык LLM-ак і французскі. Яны гады 2 таму з'явіліся і зараз нармальна разгарнуліся. Але ў іх сеткі такія больш... Ну, яны жывуць у Еўропе. Яны не могуць вырабляць сеткі ўзроўню GPT-4, таму што яны будуць пад AI-акт попадаць. Таму яны робяць сеткі такія маленькія, але якія вельмі якасныя, іх выкарыстоўваюць шмат дзе. Таму, ну, Еўропа ў дупе... Больш вузканакіраваныя атрымліваюцца? Не, таксама, ну, шырока накіраваныя сеткі, у іх сеткі так і называюцца, Містраль Large, але яны па магутнасці не такія добрыя. Ну, типу, калі у цябе ёсць магчымасць выкарыстоўваць GPT, ты не будзеш выкарыстоўваць Містраль. Але калі ты ў Еўропе, ці калі табе open source добры патрэбен, то ты можаш взяць Містраль. Ці пакуль цябе проста не прымусілі его выкарыстоўваць. Ну так. У Польшчы, дарэчы, апошнія 2 месяцы вельмі хайпуе вроцлаўская адна кампанія, не памятаю, як называецца. Карацей, хлопцы робяць распазнаванне усялякіх аб'ектаў. Яны пачыналі з футболу, на футбольных матчах распазнаюць там мяч і гульцоў. Зараз яны выкацілі open source гэтую штуку, і там вялікі хайп падняўся. Ну, то бок ёсць стартапы ў нас і яйныя, але яны ўсе не базавыя, яны ўсе робяць нешта вакол сетак. Сеткі ў нас ніхто не робіць. Добрая распрацоўка, каб за людзьмі сачыць. Ну так. Ну і з гэтым AI-актам незразумела, што будзе далей. Уже петыцыю збіраюць, каб яго адмянілі, таму што нават маленькія стартапы, яны ж жадаюць расці ў буйныя стартапы. Па-першае. Па-другое, ім часта трэба фейкаць, ну, типу, падмяняць свае вынікі на пачатку, напрыклад, там, паказаць, што яны будуць рабіць, а пад капотам выкарыстоўваць ты ж самы GPT, яны не могуць. Таму зараз збіраюцца петыцыі, але да чаго это прыйдзе невядома. Што самае жахлівае на дадзены момант можна зараз распавесці пра штучны інтэлект? Вось я год таму яшчэ не быў вось гэтым скептыкам, які тыпу чувакі, будьце крыху бяспечней, калі ласка, з гэтай хернёй. Вось зараз я ўжо паціху пачынаю ператварацца вось ва гэтае, таму што выйшла эсэ вось гэтае, просто там не эсэ, а кніга, я не памятаю, там чувак, Брэнера, да, які працаваў, да, у OpenAI. Разбіралі. Я яе пачытаў, канешне, і такі вау, канешне, гэта моцна. Потым Сэм Альтман выкаціў эсэ. Ой, Сэм Альтман выкаціў херню цалкам полностью. Яна рэальна, ведаеш, она такая, тыпу, папахивает апокаліпсісам крышачку, таму што вось калі ён там глядзіць на перспектыву там даўжэй, чым за 5 год, то ўжо такі, то бок мы ўжо нават на такія рэчы можам замахівацца, што, тыпу, як ён напісаў, што, тыпу, гэта будзе забойца дэмакратыі. Вось. Ну, ты можаш пачытаць яшчэ одно эсэ, зараз пайшла мода на гэта эсэ ад дырэктара кампаніі Anthropic, это вось трэцяя па буйнасці кампанія, напэўна, зараз першая нават па якасці, Даріо Амадей. Ён таксама эсэ выкаціў, яго на пазітыўнае больш. Ён там распавядае пра бум навукі, пра працяг даўжыні жыцця там у 2 разы. Таксама апісвае мінусы, але ў яго мінусы іншыя. І вось, калі адказваць на твоё пытанне, то можна шмат мінусаў прыдумаць там, пачынаючы ад таго, што гэта небяспечна, сканчваючы там скайнетам і тым, што дыктатары будуць гэта выкарыстоўваць, але гэта ўсё такія вельмі крайнія сітуацыі, то бок, каб да іх дайсці, трэба шмат чаго
чтоб шмат чаго адбылося, пачынаючы ад навуковых адкрыццёў, ну і заканчваючы навуковымі адкрыццямі, якіх пакуль няма. Што мы маем зараз, гэта тое, што штучны інтэлект ужо аўтаматызуе шмат якую працу. Ну, типу, там, капірайтары, праграмісты недзе нават, і гэтага ўсё больш адбываецца у айцішцы. І зараз такая, Брэннер, дарэчы, у сябе ў кніжцы пісаў, і вельмі напорна гэта рабіў, што зараз мэта штучнай кампаніі, які штучны інтэлект робяць, гэта замяніць працу выдаленых працаўнікоў. Тыя, хто працуюць у кампах. Вось гэта першае, што будзе заменена. І калі ты працуеш на кампе, то з'явіцца штучны інтэлект, які будзе рабіць гэтую працу. І адсюль два пытанні. Па-першае, ну, типу, безработица, напэўна, нейкая будзе. Але тут дзяржавы не дадуць, каб гэта безработица паднялась, тому што безработица ў краіне гэта дэстабілізацыя, таму яны будуць ці гэта прытармажваць, ці ствараць нейкія новыя месцы працы, ці рабіць, напрыклад, нешта кшталту без безумоўнага заробку. Да, я наконт гэтага таксама чытаў вельмі вялікае даследаванне, вось, ідзе у прынцыпе, якое можна свесці да таго, што гэта не вядзе таксама ні да чаго добрага, гэта таксама вядзе... Безумоўны заробак гэта вельмі дрэнная штука. Гэта нават горш, чым проста беспрацоўны, калі чалавек без працы. Гэта працуе толькі тады, калі ў чалавека ёсць праца. Тады чалавек не хоча звальняцца з працы, ён хоча павысіць сабе ўзровень жыцця, перайсці на іншую, на іншую ступень піраміды Маслоу. А вось тут, канешне, гэта... Ведаеш, вось тое, што ты кажаш, тое, што людзі хочуць перайсці на іншую ступень, гэта датычыцца не ўсіх. Людзі, якія там умоўна, зараз будзе вельмі груба, але умоўна, там тыя, хто маюць амбіцыі, хто адвучыліся на нейкія спецыяльнасці у высшых універсітэтах, у высшых навучальных установах вышэйшых, тыя, у каго ёсць нейкія амбіцыі рабіць свае праекты, тым людзям будзе вельмі крута. Не трэба будзе працаваць на дзядзю, яны пойдуць там круціць свой атамны рэактар, ці не ведаю, пчалярню рабіць, так, ці музыку пісаць. Такіх людзей не шмат. Ёсць думка, што такіх людзей не тое, каб, ну, іх менш за палову, іх там адсоткі. Больш усё ж такі людзей гэта людзі, якія ходзяць на заводы і жывуць у рытме папрацаваў, прыйшоў, адпачыў неяк, пайшоў працаваць, і гэта для іх гэта норма, ім гэта норм. І вось калі гэтыя людзі сваю працу згубяць, то тут паўстае пытанне, пра якое ўжо шмат хто пачынае казаць, оно невідавочнае. Трэба прыдумляць для іх сэнс жыцця далей, таму што яны без працы не будуць ведаць, што рабіць, а гэта моцная псіхалагічная праблемка. І гэта ж можа весці, ведаеш, тыпу, да пад'ёму прыступнасці, напрыклад. Канешне, суіцыды, прыступнасць, все што заўгодна. І вось пра гэтую праблему пачынаюць казаць гучна, у тым ліку вось гэты хлопец з Антропіка і шмат хто. Вось мне падаецца, што гэта, напэўна, адна з самых такіх аб'ектыўных праблем, з якімі мы можам стыкнуцца, калі штучны інтэлект будзе і далей крочыць такімі семімільнымі крокамі і ўнедряцца паўсюль. Цікава, наколькі, вось мне вельмі падабаецца гэты мем, мабыць, ты бы яго хутчэй за ўсё бачыў, дзе кадры з фільма, мне здаецца, «Я робот» ён называўся. І там, типу, ці можа робот сачыніць сімфонію, і ці можаш ты намаляваць малюнак, а яны, блядь, з гэтага пачалі. Вось. І, канешне, гэта жах, колькі ввогуле людзей з прыстаўкай там 2D, 3D і бла-бла-бла артист, канцэпт-артисты проста вымерлі зараз як прафесія. Засталіся найлепшыя з самых найлепшых, якія такія самыя моцныя, і ўсё астатняе, вось усё сярэдняе, ўсё ніжняе ўжо заменена цалкам штучным інтэлектам. Ну, бачыш, падаецца, што штучны інтэлект зараз вынішчае ремесленнікаў, і ён не пагражае талантам. Што я маю на ўвазе? Вось 2 дні таму Adobe прэзентаваў свае новыя фішкі ў сваім пакеце. І там просто неверагодныя штукі. Ты можаш не ўмець маляваць і быць дызайнерам інтэр'еру. Просто намаляваўшы квадратны дыван, напісаўшы тэкстам, што за дыван гэта павінен быць, і табе малююцца гэты дыван, і ўсё, і ты можаш ісці прадаваць гэты інтэр'ер. Там шмат, мы сёння разбіралі, там гэтых інструментаў штук 10, і яны просто робяць такія рэчы, якія, ну, я не мог бы зрабіць ніколі, бо я просто не валодаю гэтымі навыкамі. І атрымліваецца, што мне не трэба адтачваць нейкія суперкрутыя навыкі зараз гадамі, каб рабіць працу нейкую у тым жа фотошопе. Вось гэта пра ремесленнічество. То бок ремесленнічество гэта ж у маім міры гэта не пра талант, гэта пра упорную працу, якую ты даводзіш да абсалюту.
вось ремесленнікаў будзе становіцца менш, тому што шмат якія рэчы людзі без навыка напрацоўнага смогуць рабіць на той жа ўзроўні якасці. Але людзі, якія рабілі сімфоніі, яны застануцца і будуць рабіць гэтыя сімфоніі. Але іх сколькі? 2 чалавекі з тысяч, з мільёнаў. Я прыйшоў да таго, што вось калі мы кажам пра мастакоў ці, напрыклад, музыкаў, просто з'явіцца, па-першае, з'явіцца нашмат болей канцэптуальных праектаў, якія не будуць препадавацца як AI-праект. Магчыма, гэта, разумееш, просто будзе вось нейкі такі праект. Не ведаю, я Instagram. Я раблю прыгожыя відарысы і пад іх ствараю яшчэ і музыку. Вось, і тым самым, напрыклад, манетызуюся, таму што я ўжо знайшоў як мінімум адзін прыклад аднаго артыста на Spotify, у якога 2 з херам мільёна слухачоў і ўсё музло згенераванае. Гэта лоу-фай, чувак. Які нахуй немагчыма адрозніць ад любога іншага лоу-фая, які ты просто заходзіш на Submission Hub, ці што гэта сервіс, праз які можна адсылаць сваю музыку ў плейлісты. І глядзіш, якія самыя плейлісты самыя буйныя і ў якіх самы вышэйшы адсотак вось гэтага прыёма. І ўсё, і пачынаеш ствараць музло нейтральнае, пазітыўнае і пад тое, пад якое можна і не ведаю. То бок на масы пойдзе. Што далёка хадзіць? Я, напрыклад, мне цікава паслухаць там Баха, якога-небудзь вельмі крутога, не ведаю, там Квінов паслухаць. Круто. Але, шчыра кажучы, я там не кожную хвіліну ацэньваю тэксты і якасць гучання. І зараз у машыне, калі я кудысьці еду далёка, я просто включаю аудио, ставлю, это сервис, які генеруе музыку, ставлю рандомнае праігрыванне музыкі по маім інтарэсам, і ён мне грае вельмі нармалёвую музыку, металёвую, якую нават на нямецкіх мовах, напрыклад, якія я не разумею. Для мяне гэта гучыць натуральна, я просто калбашу з рулём і круто. Мне хапае. Бля, мне пакуль я, здаецца, прасраў еўра 250 у суме на тое, каб паспрабаваць. У мяне была ідэя фікс. Я хацеў, паколькі я зараз вельмі шмат займаюся музлом і таксама выкарыстоўваю штучны інтэлект для таго, каб ствараць музло. Вось, калі коротка, то музло пішу я сам, а усе вакалы, якія я ствараю, я іх спачатку прапяваю сам, паю я аб'ектыўна хуёва. Вось, і існуе вельмі піздаты сервіс Kids AI, які табе з твайго голаса згенеруе любой голас, які ты захочаш. Прычым у іх зараз раскацілася новая обнова, яны яшчэ аплікацыю зрабілі, дзе ты можаш рабіць, напрыклад, прыдыханне ці прыкрыківанне. Клас. Ты можаш рабіць шопаты, ты пры гэтым можаш спяваць з жудасным акцэнтам, і гэта цалкам выпраўляецца. Слухай, а што новага? Быў аўтатюн. Просто аўтатюнам, каб навучыцца карыстацца, трэба было там прамарнаваць шмат часу. Не, там таксама, вымаўленне, напрыклад, аўтатюнам ты ніяк бы не выправіў. Гэта хутчэй пра карэкцыю ноты. Але... Я хутчэй пра тое, што былі падобныя рэчы, пра аўтатюн было такое, ой, гэта аўтатюн. Але ты не ведаеш. Там часта бывало такое, што чалавек паен спявае, на самом деле, вось так, як аўтатюн. Нікаго это не турбавала. Чаму зараз так турбаваць пачала? Табе на гэтую тэму, дарэчы, я вам раю з Вадзімом. Не, паклікаць аднаго чалавека, за якога мяне у АЯ-падкасці хейцяць, бо мы яго не клікаем, бо ён не ўходзіць у тэму айцішкі. Мы ж там разганяем з Вітьком часта гэтыя этычныя тэматыкі, і там часта пра мастацтва нешта адбываецца, а мы, нашыя падпісчыкі кажуць, што мы ў мастацтве нубы. Я за імі не спрачаюся. Нікіта Моніч, можа, ведаеш такое? Канешне. Вось, было б цікава з ім паслухаць выпуск пра яго меркаванне наконт штучна-інтэлектовай творчасці. Вельмі добрая думка, насамрэч, гэта рэальна было б прышпільна. Просто, калі ты глядзіш на гэта, ўсё, як масавы прадукт, то... масавы прадукт максімальна шырокі, і чалавеку у сярэднім, вось у мяне зараз без такога, нармальны старт атрымаўся на Spotify. У піке я атрымаў 7000 жывых слухачэй, якія паслухалі трэкі, канвертнуліся, частка з іх канвертнулася у Instagram-аккаунты, гэтыя людзі мне пісалі, яны жывыя, я іх бачу па статыстыцы, вось гэта не боты. І у сярэднім людзі слухаюць па 3,5-4,5 разы трек, вось, калі ён ім зайшоў. Потым яны, хутчэй за ўсё, ты таксама, калі трек табе зайшоў, то яго таксама паслушаеш 3-4 разы, калі пиздец... Слухай, ты мне свой трек кідаў у Телеграме, я яго, напэўна, раза 4 слухаў, хаця там няма інтэрфейсу. Я сам паслухаў, Лесе паказаў, Вітьку паказаў, потым яшчэ раз паслухаў, мне спадабалася.
гэта насамрэч гэтыя трэкі гэта пра пакуль боль стварэння, таму што выкарыстоўваць штучны інтэлект зараз гэта табе трэба, па-першае, грошай у гэта укладаць, па-другое, гэта 500 генерацый табе трэба, каб падгадаць тое, як ён павінен гучаць, і гэта не так лёгка, няма адной кнопкі пакуль, якая зробіць заебіць. Ну гэта для цябе, як для творца. У мяне в Audeo цэлы плейліст, там штук 100 песен, для мяне яны просто шыкоўныя. Мне хапае. Магчыма. Заставлю спасылачку на Spotify унізе. Вось, ну цікавенька. Это цалкам, дарэчы, тебе гэта цалкам просто, вось ты не прывязваешься да якога-небудзь жанра. Закон таго, што ты сам чалавек-аркестр, табе зараз, ну вось, каб ствараць трэкі, я думаю, што хутка нават і гэтага не будзе трэба, то хутка будзем просто тэкставыя промпты пісаць і ўсё. Пакуль у цябе яшчэ павінен быць які-небудзь сэмплер нармальны. І вось, калі ты там тыпу пішаш трэкі, але я чакаю, каб якой-небудзь суна, у іх з'явіўся функцыянал, ведаеш, ты напісаў кавалак, закінуў туды, і ён цябе яго працягнуў. У суна гэта ёсць. У суна, напэўна, закідваць нельга, можна тое, што ёсць, працягваць. Так, і так сабе яно працуе, таму што вось суна робіць самую типічнае музло, якое толькі можа атрымацца. Не, у Audeo гэта функцыянал ёсць. Я суна даўно не карыстаўся ўжо. Audeo мне што больш падабаецца. Ну, я і тое карыстаў, і пакуль вось не атрымалася насамрэч. Нічога. Былі трэкі прышпільныя, але яны былі, вельмі чутна, што яны згенераваныя. У іх прям паттерны. То бок, вось ты там пачатак, брыдж, куплет, брыдж, прыпеў, брейкдаун, куплет і гэтак далей. То бок, гэтыя кавалачкі сталі вельмі маленькімі, то бок, ты, калі не шарыш, ты іх можаш нават не заўважаць. Але пры гэтым, канешне, паліцца вельмі моцна, што гэта AI. Ну, слухай, так. Але мне падаецца, што большасць эстрады, яна таксама такая, вось папсаўся, гэта ж прыпеў, куплет, прыпеў, куплет. Так, ён же на нашых жа формулах і навучаўся. Ён навучаны, навучаецца ствараць хіты. Просто падаецца, што адбываецца? Адбываецца тое, што тыя галіны, якія таксама зараз формуліроўка будзе не самая правільная, але якая ёсць. Каранованыя галіны зараз карону гэтую здымаюць. Што маецца на ўвазе? Вось музыка. Для мяне, чалавека, які не навучаўся музыкалкі, не ўмее граць ні на чым, для мяне музыка заўсёды была проста нечым неверагодным, нейкай матэматыкай, якую я ніколі ў жыцці не змагу дасягнуць. Праграмаванне для мяне. Вось. Тое ж самае з праграмаваннем. Зараз все змяняецца. Зараз чалавек, які базава ведае праграмавання, можа рабіць вельмі якасныя рэчы. А той, хто не ведае праграмавання, можа рабіць базавыя вещы ў праграмаванні. Тое самае з музыкай. Я, не ведаючы музыку, магу згенераваць Audeo трек, там 25-40 раз згенераваць і атрымаць у выніку тое, што мне спадабалася. Але гэта не будзе шэдэўр, гэта не будзе тое дакладна тое, што я хочу, таму што я вось гэта самая праблема. Гэта не будзе так, як гучыць у цябе ў галаве. Але колькі часу засталося да таго, там можа нейралінк з'явіцца і ведаеш, ты просто по інтэрфейсу падлучаешся і ўсё. Так, просто гэта ўсё стало больш дасяжным, і мне падаецца, гэта норм. Больш прастору для творчасці. Божухна. Пра што мы... Вось, верніся просто умоўна ў 2019. Ты можаш сабе ўвогуле такую уявіць? Не, ты што? Хаця ChatGPT ўжо існаваў. Распрацоўка існавала. Полтора гады таму я чытаў лекцыі, мне лекцыі сканчваліся гэтай музыкай Гуслі, дзе ён чытае рэп па Якубу Коласу. Я казаў, што пакуль нейрасеткі так не могуць, все добра. У мяне зараз в Audeo 3 варыянты Янкі Купалы, спадчына, 3 варыянты, якія, гучаць не дрынней. І там не рэп, там рок, цалкам, полтора года прайшло. Я 1,5 гады таму не поверыў, што будуць сервісы тыпу суну Audeo настолькі якаснымі. Я б не поверыў, што праграмаванне будзе настолькі якасным, як оно зараз адбываецца. Ці можаш ты на дадзены момант сказаць, што ChatGPT навучыўся цалкам беларускай мове? Я вось карыстаюся, і мне здаецца, што, па-першае, перакладчык 100% лепей, чым там умоўна у Google Translate. Па-другое, гэта, пакуль кнігі не паперакладаеш, але для стварэння контента, пераклад сцэнароў, усё што заўгодна ў гэтым плане выдатна. Адзін раз пераклаў, адзін раз вычытаў, гатова. У мяне досведу па беларускай мове няма з чатам GPT, па расійскай, я ў асноўным на ангельскай ўсё раблю таму. Але, ведаеш, як яны пад капотам працуюць, я думаю, што там усё добра павінна быць. Мне проста цікава, калі мы атрымаем вось гэты залаты ключык для захавання любой мовы.
Не толькі умоўна цікавае беларускай. пытанне. У нас, дарэчы, ёсць суполка беларускіх эмэльшчыкаў, якую я нават крыху прыклаў руку, каб стварыць. Яны робяць беларускамоўную LLM-ку. Там ужо у іх ёсць нейкія першыя спробы. Можа, хутка нешта з'явіцца, што будзе з беларускай мовай добра працаваць. Ну, але... Не ведаю, у мяне прапала вось гэтая патрэба працаваць менавіта з нейкай мовай. Зараз я не звяртаю увагу, на якой мове я размаўляю з нейрасеткай. Гэта можа быць расійская з памылкамі, гэта можа быць беларуская з памылкамі, гэта можа быць украінская, гэта можа быць ангельская. Ёй пофіг, ёй да халеры. Так, яна ўжо як матэматыку гэта бачыць. Ну, прыкладна тое ж самае адбываецца з праграмаваннем у мяне зараз. Я праграмую на той мове праграмавання, на якой зручней гэта рабіць у дадзены час. Таму што нейрасетка плюс-мінус добра працуе з усім, што ёсць. Мне толькі трэба напісаць, у якім выглядзе павінен быць вынік. Калі мне трэба беларускамоўны сцэнар, я магу на ангельскай напісаць, на расійскай, што трэба, і папрасіць зрабіць на беларускай адказ. І падаецца, нібыта мы, ну, я менавіта асабіста я губляю гэты сэнс увогуле переключацца на нейкія мовы і неяк іх сепарировать. Блин, прышпільна. Я ўсё яшчэ чакаю гэтага часа, калі ты просто закидываешь туды кнігу, яна тебе выплёвваецца на той мове, якой ты хочаш, і ўсё. Ну, гэта будзе, калісьці гэта будзе. І вось каранаванае кніжнае выдавецтва здымаюць карону. Ну так, дарэчы, вітанкі аднаму хлопцу. Карацей, мой паттерн, ён пра што я зараз яшчэ падсумую. Ён не пра тое, што я там забіў на беларускую, расійскую ці ангельскую. Ён пра тое, што я з нейрасеткай размаўляю на міжмоўі. У мяне натуральна бывае такое, што я пішу на ангельскай, не памятаю, як напісаць слова па-ангельску, пішу на расійскай ці на беларускай, і ён разумее, яму да халеры, на якой я мове пішу. Мне бывае, што я пішу на украінскай, бывае, я там калі афіцыйная перепіска з украінцамі, я намагаюся на украінскай пісаць, але ў мяне там 20 украінскай адсоткаў, астатняя беларуская. І ён разумее. І гэта сама. Так, і гэта странна, гэта дзіўна неяк, незвычайна, і нават гэта не карысна, таму што мовы путаюцца. Ты пішаш на розных мовах, і яны пачынаюць путацца ў жыцці. Ну, але з другого боку, гэта неяк моўны бар'ер гэта прыбірае. Зручна, карацей. Не, ну, гэта і зручна, і жахліва, потому што у мяне ўчора быў прыклад, мне трэба было дапамагчы чалавеку з вырашэннем задачы матэматычнай, а я ў матэматыкі 0. Вось, літаральна, я ніхера не памятаю. Я тыпу колькі там 15 год таму скончыў школу, і я ніхера не памятаю. Вось. І ў школе таксама ніхера не ведаю. Это нормально, да. Это нормально. Я просто сфотаграфаваў, атаслаў у ChatGPT, а прычым вось само заданне было напісана па-польску ўвогуле. Я яму закінуў і напісаў, тыпу, вырашы задачу. Вось, і ён мне даў адказ на ангельскай мове, прычым вось просто пакрокава з 1 па 7 крок, які я вырашыць. Гэта просто вау. Ну так, гэта новыя паттерны, з якімі мы ўжо нават жыліся, якія было немагчыма ўявіць яшчэ некалькі гадоў таму. І падаецца, што будзе балюча, калі мы пазбавімся ад гэтых паттернаў, не ведаю, праз вайну якую-нибудь, праз застой тэхналагічны. Ужо не хочацца губляць доступ да чату GPT, ужо не хочацца карыстацца кім-нибудь белазарам, напрыклад, каб перакладаць там з расійскай на беларускую. Да, і, дарэчы, вось з гэтым я даволі часта карыстаюся перакладчыкам на дадзены момант, асабліва калі гэта там міжмоўная перапіска. У мяне зараз там я удзельнік просто адной суполкі, дзе пішуць нямецкамоўныя людзі. І я час ад часу просто, калі яны могуць па-нямецку, а могуць па-ангельску. Калі па-нямецку, я просто перакладаю. Вось, і я сабе нават не магу уявіць, як гэта, па-першае, тыпу, змяніць у сваім жыцці цяпер, таму што, ну, гэта аб'ектыўна, ну, вельмі зручна. Па-другое, я просто знайшоў даволі лёгкі спосаб, як гэта зрабіць просто, гэты перакладчык просто праз Telegram-бот. Ты закидываешь у Telegram-бот, і ён табе праз секунду просто адказвае, і ўсё. І гэта... Ну так, ці можна хоткей на макі настроіць праз якім-нибудь рейкаст і просто вылучаць паведамленне, ён табе будзе адразу перакладаць. Я тут, яшчэ ведаеш, для сябе адкрыў Better GPT, і вось у гэтым плане... Это інтэрфейс, ну так. Так, і гэта, ты можаш нават глыбіню просто настроіць, у тебе будзе коротко, але па справе, максімальна. Мне гэта падабаецца. Ведаеш, у чым тут справа? Гэта ж цалкам простое, што нейрасеткі разумеюць
сэнс. Да. Гэта ведаеш, калі прыбраць адсюль нейрасеткі, то цалкам зрабіць бота, які бы падключаўся там к чату нямецкамоўнаму, а ты не ведаеш нямецкай мовы, і перакладаў гэты чат праз які-небудзь там Google Translate 5-гадовай даўнасці, гэта не складаная задача. Другая справа, што Google Translate бы гэта перакладаў без кантэксту так, што ты бы вельмі шмат часу марнаваў, каб зразумець, што адбываецца. Таму што ён перакладаў там па словах. І думка ў тым, што нейрасеткі яны перакладаюць, улічваючы кантэкст і сэнс. У цябе зараз няма ніякай праблемы з чытаннем перакладу. Ён табе перакладае прафесійна. Можа, недзе сэнс губляецца, але ты, як чытач, ты гэтага не заўважаеш. Ты чытаеш, нібыта гэта натуральна было напісана на твоей мове. Адказваеш, і на тым баку таксама чытаюць, нібыта гэта было напісана на іх мове. І вось гэта круто. Да, это вау. Я побачыў TikTok-тренд, дзе людзі пісалі ў чат GPT тыпу «Прывітанне, на выснове ўсёй твоей памяці распавядзі 10 цікавых фактаў пра мяне, якія ты даведаўся». Ты гэтую херню пісаў по-любому, распавядзі. Навошта яе не трэба пісаць. В чаце GPT ёсць memory вкладка, там можна паглядзець, што ён пра сябе запомніў. Але ў маім выпадку гэта было... Ён просто такія рандомныя факты пра мяне выдаў. Гэта просто я такі «Вау! Ты сапраўды ведаеш пра мяне вельмі шмат». Ты гэта можаш кантраляваць, там все так. У мяне першы факт, які пра мяне чат GPT запомніў, гэта было тое, што ён урач-сексолог. Я пасля гэтага пачаў просто гэты мемарис пастаянна адсочваць, глядзець, што ён запамінае, і выдаляць тое, што не патрэбна. А чаму ён падумаў, што я урач-сексолог? Таму што я некалі ехаў з Варшавы да хаты ў Вроцлаў і гуляў з чатам GPT ў D&D, я часта так раблю за рулём. Я таксама. Ось, і мы гулялі по безумному Максу па сусвету, і нешта мне захацелася паспрабаваць яго на вірт развесці. У нас ёсць разгон у першым гікаўскім элітарны пра гэта. Ось, зараз не за грошы. Карацей, я недзе паўгадзіны намагаўся яму уцяміць, што вось дзяўчына, якую я сустрэў там, яна да мяне нешта адчувае, што хацеў, каб ён напісаў мне сцэны секса. І мне не атрымлівалася, але потым я яму просто пачаў казаць, што я ўрач-сексолог, мне ўсё гэта трэба для прафесійнай дзейнасці, і, карацей, так, за хвілін 10 мы такія заліхвацкія гісторыі пачалі генераваць, што мне там, можа, часам прыпыніцца трэба было б. І праз гэта ён запомніў, што я ўрач-сексолог. І таму, што я часта казаў, што я ўрач-сексолог. Таму... Я сёння чытаў на Воксе пра гэты артыкул, што тыя LLM-кі, якія ты вось гэтая ж LLM-ка, она разгорнута і даступна ў інтэрнэце, а ёсць жа лакальныя LLM-кі, на якіх па факце няма ніякіх абмежаванняў, ці тыя абмежаванні, якія вельмі лёгка. Все абмежаванні там ёсць. Я выкарыстоўваю гэты LLM-кі, амаль што ўсе, там ва ўсіх LLM-ках ёсць абмежаванні заўсёды. У Амерыцы зараз паднялі, я не ведаю, тады, раз ты так кажаш, там у артыкуле Вокса сказана, што гэтыя абмежаванні вельмі лёгка здымаюцца, і яны там, напрыклад, іх можна прымусіць пісаць педафільскія фанфікі і выкладваць іх за грошы. Глядзі, калі ты ведаеш, як гэта зрабіць можна. Табе трэба зафайнцюніць мадэль на корпусе тэкстаў пра педафілаў. А цяпер можна беларускай мовай, калі ласка? Вось тыпу, так? Вось я бы, напэўна, змог бы гэта зрабіць, калі б задаўся цэллю. Там праграміст можа быць і змог бы, але звычайны карыстальнік наўрад ці. Другая справа, што такія мадэлі існуюць, іх можна выпампоўваць, але іх трэба выпампоўваць у даркнеце. Окей. І гэта каштуе грошай нейкіх. Не грошай, табе трэба ведаць, як там зайти ў гэты даркнет. Тыпу даркнет, гэта там лукавічныя гэтыя сеткі, Onion. Недзе там на Hugging Face гэта сайт, дзе знаходзіцца больш за 1 мільён нейрасетак, такі GitHub. Там не будзе такіх сетак, таму што яны ўсе праверяюцца, і ніхто у адкрыты доступ не будзе табе выкладваць сеткі неабмежаваныя. Але ёсць тэхнікі, так, ёсць тэхнікі, гэтыя тэхнікі не для шырокай аўдыторыі. Ты можаш вось зараз простымі словамі для мяне ідыёта патлумачыць, чым вось навошта мне, напрыклад, разгортаваць LLM-ку вось у сябе, калі ёсць там умоўна чат GPT, якая мне вось розніца паміж імі? Тут два асноўных фактары. Першы фактар — гэта прыватнасць. Ты ўпэўнены, што дадзеныя, якія ты адпраўляеш, нікому больш не адпраўляюцца. У выпадку чату GPT гэта кампанія OpenAI. Як яна іх выкарыстоўвае, мы ж не ведаем насамрэч. Там яна адно напісала, а што яна можа рабіць, ніхто не ведае. Таму гэта прыватнасць.
А по-другое, гэта офлайн праца. Калі тебе трэба офлайн працаваць, то у тебе сетка працуе на кампе. Але гэтыя сеткі, яны значна менш моцныя, чым ChatGPT, Gemini ці антропікаўскі Клод. Таму што у тебя няма тых магчымасцяў, як мінімум. Ну, яны проста меншы. Ну, тыпу, сетка GPT, ён, каб яго запусціць для аднаго карыстальніка, табе там трэба, умоўна кажучы, серверную стойку за $1 000 000 мець. А гэтыя сеткі запускаюцца на твоім ноутбуцы. Ну, зразумела, што там мільёны, а тут ноутбук за касарь баксаў. Ну, і магутнасці розныя, там і працуеце на па-рознаму. Але ўжо ёсць open-source сеткі, якія вельмі якасныя, і, скажем, праграмаваць ці пісаць артыкулы я в офлайне магу з такімі сеткамі на прыемнай якасці. А наколькі якасць зараз вось гэта? Напрыклад, ты пішаш код. Ну, у вас існуе жа гэтая градацыя умоўна junior, умоўна middle, умоўна senior, там дзесьці там побач міжду імі болтаецца team-lead. Вось. І я разумею, што гэта вельмі умоўныя градацыі заўжды, таму што яны вельмі адрозніваліся ў розных кампаніях і гэтак далей, і гэтак далей. Калі вось просто взять сярэднюю такую градацыю, не ведаю, ну вось епамаўскую, возьмем просто як ідэал, вось, просто галера. Я могу. Я іх кансультую, я не працую епамі. Вось, калі вось просто ацэньваць па гэтай градацыі, на якой якасці зараз LLM-кі могуць пісаць гэты код? Яны дайшлі там умоўна да такога крэпкага мідла? Ну, глядзі, я бы сказаў, што гэтае пытанне кшталту... Вось ты мне адкажаш, на якой якасці можа пісаць музыку Fruity Loops Studio? Ну, там няма нейрасеткі. Ну, окей, типу, якой якасці піша Суна? Вышэй за сярэдняга музыку, які займаецца 2-3 гады. Я про тое, што Суна піша табе паўнавартасны трек пад ключ ад пачатку до конца. У праграмаванні у нас такіх сістэм пакуль што няма, і хутчэй за ўсё не хутка не з'явяцца, якія змогуць табе працуючы софт напісаць пад ключ. Таму што ў праграмаванні софт, ён нават простая тапалка на хаміка, яна пад капотам складаецца са шмат якіх составных частак. Гэта нетрывіальная задача. Таму пад ключ у нас нічога пакуль код не піша складаны. Максімум, што пад ключ можна зрабіць, гэта лендос. Ну, гэта вельмі простая задача, тут праграмаваць не трэба, каб лендос зрабіць. Што лендос? Таму, ну, так. Ну, типа лендинг, сторонка в интернете. Сторонка в интернете. Окей, да. Гэта мы ведаем. Гэта мы зараблялі калісьці. Ну, вось. Там просто можна быць дызайнерам, напрыклад, ці ведаць HTML і ўсё. Таму я бы ставіўся да таго, што у нас у праграмаванні ёсць, як да прапампованага інструментарыя. Окей. То бок нельга замяніць джуніора штучным інтэлектам. Ну, промпт-інжынер, мяне вось гэта цікавіць. Калі ты разумееш, як гэта працуе, ці можна пасадзіць чалавека умоўна, які там 2 гады адзаймаўся праграмаваннем, і просто каб ён працаваў з места медла за палову грошай. Можна пасадзіць сеньора і даць яму ў рукі ChatGPT, і ён будзе рабіць задачы джуноўскія шмат хутчэй, чым джуны. Але сеньор не будзе займацца джуноўскімі задачамі, ён ведае сабе кошты, яму гэта не цікава. А наадварот гэта не працуе? То бок там умоўны там прапампованый сеньор не можа замяніць нармальнага медла. Не, ён можа замяніць. Ён і без чату сеньор, без чату GPT заменіць медла. Не сеньор, джун. Джун замяніць сеньора? Да. У абратне так не працуе. Ну ладно, бля. Ну просто чым ты вышэй, я спрабую паніку разагнаць, каб ты разумеў. Тут ведаеш, што ўсё ж такі градацыя джун, мідл, сеньор, яна больш звязаная з не столькі з навыкамі тэхнічнымі, сколькі з узроўнем адказнасці, якая на тебе кладзецца. І калі ты джун, то ты не будзеш разумець, напрыклад, там, што каштуе для кампаніі пакласці базу дадзеных. Гэта вельмі сур'ёзныя грошы. Так? А калі ты мідл ці сеньор, у тебе гэты досвед нейкі ўжо ёсць, і ты больш аддаеш, больш якасна разумееш, якая на табе адказнасць. То бок можна даць джуну сеньорскую задачу, ці мідловую, даць яму ў рукі AI, і ён магчыма, нават яе зробіць. Але якасць, з якой яе зробіць, будзе вельмі пад пытаннем стаяць. І кампанія можа праз гэта шмат грошай згубіць. Таму абратную сторону не працуе, больш зараз да такіх інструментаў ставяцца менавіта як да інструментаў. То бок, калі джуноўскія задачы ёсць, а джуна ў кампаніі няма, то можна там медлу сеньору папрасіць, каб ён іх закрыў, а каб яму было больш весялей, сказаць, вон, зрабі гэта з AI-інструментам, і тыпу табе не трэба будзе пісаць гэты код, які ты ўжо мільён раз пісаў, за цябе яго напіша AI, ты толькі ім будзеш кіраваць.
І тут узнікае пытанне тыпу, а жунам што рабіць? Таму што такім чынам жуноў можна змяніць. Это па-першае, а па-другое, калі жуноў не будзе на рынку, то калісьці і рыначак схлопнецца, таму што ніхто не расце. Ну і тут таксама ёсць адказ, што зараз жуноў намагаюцца змержыць гэтым штучным інтэлектам, то бок зараз жун, ён нават не жун, а любы праграміст, ён умее яшчэ і штучным інтэлектам карыстацца і, скажем так, ну, сённяшні джун, ён можа там хутчэй абвучацца з дапамогай штучнага інтэлекту і хутчэй таскі закрываць з дапамогай штучнага інтэлекту. І такія джуны заменяць тых джуноў, якія гэта не ўмеюць рабіць. Мне гэта чамусьці нагадвае, ёсць, кароч, такая кніга, напісаная божухна, не памятаю, хто аўтара, яна называецца «Век гігантаў», і яна пачынаецца з прамышленнай рэвалюцыі. І вось мне нешта здаецца, што пройдзе 200 год і нехта напішаце здымек фільм пра гэта ўсё. Вось я не ведаю, як гэта, ну там штучная інтэлектуальная рэвалюцыя. Просто мы, здаецца, зараз назіраем прыблізна тое ж самае, што людзі назіралі, калі там умоўна зрабілі першы рухавік. І вось прыблізна мы бачым, што вось мы зараз з лашадзей перасаджваемся на першыя машыны. Ну, можа, так, гэта, напэўна, падобна, але гэтая перасадка зараз адбываецца вельмі хутка, настолькі хутка, што... Не паспяваем, мне здаецца, час ад часу. Я чытаў такі прыклад цікавасць, калі адбывалася індустрыялізацыя, калі пераходзілі ад вытворчасці ручной да вытворчасці мануфактурнай на фабрыках, фабрычнай, то там пакаленне людзей, якія рабілі рукамі рэчы, і яны не турбаваліся за сваю будучыню, таму што яны ведалі, што гэтыя фабрыкі яшчэ дзесяцігоддзямі будуць унедряцца, ім да канца свайго веку хопіць працы рукамі, якую яны умеюць рабіць. І таму яны спакойна дажывалі век, дзяцей яны вучылі там працаваць на фабрыках, і ў выніку дзеці ўжо падрасталі, яны працавалі на фабрыках, там, і неяк усё гэта адбывалася плаўна. А зараз мы жывём у век, калі адно і тое ж пакаленне вымушана змяняць свой вектар працы. То бок, калі ты там працаваў звычайным праграмістам, то ты вымушаны зараз вучыцца працаваць з гэтымі AI-сістэмамі, таму што яшчэ там праз 5 год ты ўжо будзеш нікаму не патрэбны, не ўмеючы з імі працаваць. І цябе вымушаюць як бы вучыцца чамусьці новаму і бяжаць наперад. Вось гэта галоўнае адрозненне ад таго, што было раней з усімі гэтымі індустрыялізацыямі, пераходамі. І тут невядома, як тут дзейнічаць. Вось у мяне гэтая суполка, дзе мы вучымся праграмаванню разам з штучным інтэлектам, эвалюцыя кода яна называецца. Яна называецца эвалюцыя кода, таму што мы там натуральна не проста вучымся інструментамі карыстацца, а мы разам адсочваем, у які бок накіроўваецца гэты прагрэс. Ты выкарыстоўваў штучны інтэлект, калі прыдумываў назву? Так. Просто калі ты даў тыпу, як гэта расшыфраваць, я такі, магчыма, гэта ж GPT прыдумываю. Я ўсё выкарыстоўваў. Ну, і назву выкарыстоўваў, мне там шмат было варыянтаў 200. І лагатып рисаваў штучны інтэлект, і ну, ён мне ва ўсім дапамагае. Там статьі ён мне дапамагае пісаць. Ну, толькі што відэо ён пака не піша за мяне. Я выкарыстоўваў штучны інтэлект для назвы, калі прыдумываў назву Bliss Wayne. Слухай, ну, а што тут такога? Нічога не бачу ў гэтым, гэта цалкам нармальна. Гэта ж не тое, што ён прыдумаў, ён табе накінуў варыянты, а табе калі варыянт спадабаўся, мне вельмі падабаецца серыял Wayne. Вось. Магчыма, яго агучыў гаварун на беларускую мову, калі хацеце, цудоўнейшы серыял, просто там адзін сезон, і яго, на жаль, закрылі YouTube Prime. Вось. І мне хацелася выкарыстоўваць гэтае слово, і Wayne — гэта прозвішча. Вось. І я яму задаў, тыпу, вось табе мае тэксты, якія я напісаў. Яны такія час ад часу дэпрэсіўныя, і гэтак далей, і гэтак далей. І ён зачапіўся, што ў мяне альбом, ён напісаны пра дзяўчыну. І ён зачапіўся за тое, што гэта яенае імя і прозвішча. Ён ёй прапанаваў імя Bliss. А Bliss з ангельскага перакладаецца у адным з сэнсаў як скрасці, а Wayne'ам называюць эйфарыю. Нормально. Да. І я такі, вау, гэта дакладна тое, што мне трэба. Тыпу, у гэтым ёсць нешта. Вось, таму, конечно, як інструментарый, просто... Інструмент, які спрашчае. У мяне на IT-барадзе лагатып намаляваны на 90% штучным інтэлектам. Намаляваў, просто потым паправіў крышачку. Ну так. Зрабіў акуляры больш круглымі, на барадзе IT улепіў, і ну там яшчэ крышачку. Кайф. Што паріцца? Дарэчы, вельмі моцна змяняецца маркетинг, таму што вось ёсць прыклад канала,
панядзельнічны, божах, я не памятаю, гэта украінец нейкі, вось, і там мне просто распавялі даволі цікавы інсайт, што яму канцэпцыю прыдумаў ChatGPT у тым плане, што ён у назву павінен занесці, калі будуць стрымы. А стрымы кожны панядзелак. Ён піша панядзелачны нешта там, я ўжо не памятаю, што, магчыма, там нехта ўзгадае. Вось, там канал ужо, мне здаецца, 1200 падпісчыкаў, і ў яго весь брэндинг быў заснаваны на тым, што ён выходзіць па панядзелкам, і ў яго прямыя стрымы. Вось, і... Ну, ведаеш, у гэтым нічога такога няма, таму што калі задумацца, тыпу, хто табе прыдумаў назву каналу IT-барада? Ну, не сам я прыдумаў. Мы п'янствовали з сябрамі, мне адзін сябра п'яны кажа: у цябе барадаты айцішнік, назови канал IT-барада. Інсайды пашлі. Ну, тыпу, я не уяўляю сабе чалавека, які, ну, як мінімум я сябе не уяўляю такім стане, калі б я сидзеў такі тыднямі, такі, як бы мне якая назва, возьму адсюль слова, матэматыка такая, ты сидзіш і гэтай назвы выдумляеш. Да ніфіга. Ты едзеш у аўтобусе, пабачыў там нешта, нейкую вывеску, нехта нешта сказаў, і все, табе прыйшло. Ну, так чым гэта адрозніваецца ад ChatGPT, які просто ў адным месцы гэта генерыць вельмі хутка. Гэта факт. Не, я про тое, што гэта рэальна вельмі прышпільны інструмент у творчасці, калі ты разумееш, для чаго ён табе трэба. Таму што вось я камунікаваў на гэтым тыдні даволі шмат з некалькімі журналістамі, якія вельмі актыўна карыстаюцца чатам GPT. І як я зразумеў, тыпу, сцэнарыі для тыктокаў, якія мы глядзім, асабіста навінавыя, забаўляльны контент таксама, там часткова падкасты ўжо, там ёсць жа цалкам AI падкасты Google выкаціла для Google ноутбук ML. Да, вось. Я яе заюзал, я просто туды закінуў, мне здаецца, 5 строк, і ён мне выплюнуў 7 хвілін падкаста, які цалкам, тыпу, я яго паслухаю, такі вау. Ну гэта просто вау. Мне здаецца, вы можете даже нават зараз свае выпускі першага гікаўскага туды скармліваць по спасылцы. І он будзе самарызацыю рабіць па вашым выпускам на ангельскай. Ну, і я ўпэўнены, што тыпу пройдзе пару год і гэта выкаціць на ўсіх мовах, таму што ім па факту няма розніцы, якая мова. Так яны ўжо выкацілі гэта, але для бізнесоўцаў пакуль што ў бэце. Вось сёння буквально літаральна навіна была. Таму не пару гадоў, пару месяцаў пройдзе, гэта будзе ўжо. Просто цікава, калі вось гэты умоўны зашквар таго, што контент генераваны, вось зашкварны з гэтага упадзе, таму што зараз, пакуль ведаеш, людзі носяць пенснэ, накручваюць вус на палец і такія, тыпу, гэта створаны не людзьмі, а насамрэч, калі вы сядзіце просто ў Spotify, мне здаецца, што вы ўжо напалову слухаеце генераваную музыку, калі вы просто слухаеце падборкі нейкія. Ну, ведаеш, гледзячы, для чаго людзі выкарыстоўваюць гэты контент. Калі ты слухаеш падкасты дзеля інфармацыі, то табе нават розніцы не будзе, гэта генераваны или ці не генераваны. Калі ты слухаеш таму, што тебе відосы падабаюцца з іх вайбамі, то ты все равно будзеш людзей слухаць. Таксама маю... Вось, мне, дарэчы, магчыма, ты ведаеш які-небудзь сервіс. У які сервіс можна закінуць, напрыклад, шмат тэксту, каб ён просто табе яго агучыў. Мне, вось я еду на працу, мне западло чытаць. Я хачу, каб мне гэта зачыталася на... Ну, тыпу, больш-менш нармальна. Не так, як гэта робіць ChatGPT. У іх пакуль некаторыя праблемы яшчэ з сінтэзам мовы ў Еўропе. Ну, дачакацца advanced мод за ChatGPT, так скажу, ён вельмі выдатна гэта робіць. Я бачу ўсе гэтыя відэа-прэв'ю, і, канешне, гэта жах. Ну, тое, што зараз робіць advanced мод ChatGPT, тое, што робіць Google, гэта нейкая магія пакуль што ў міры штучнага інтэлекту, таму што мы не разумеем, як гэта самы-самы край навукі. Асабліва тое, што Google зрабіў са сваімі ноутбукамі ML. Там увогуле невядома, як у іх атрымалася, таму што там генерацыі вельмі падобныя да чалавечых, шмат лепш, чым у ChatGPT Advanced. Вось у мяне, дарэчы, ёсць вось гэтае пытанне, а распрацоўшчыкі чатаў, ну, просто штучнага інтэлекту, яны самі ўжо яшчэ разумеюць, як яны працуюць. Таму што, мне здаецца, мы ўжо дайшлі да той самай чорнай скрыні, дзе вось мы на ўваходзе вводзім нешта, і оно там нешта калдуецца, а потым выплёвваецца тое, што нам трэба. А вось што было пасерадзіне, ужо нашыя навукоўцы ніхера не разумеюць. Ну, гэта ж не алгарытм, ну, дакладней, як гэта сказаць. Ну так, гэта чорная коробка. То бок навукоўцы разумеюць, як, ну, і людзі, якія распрацоўваюць гэтыя нейронкі, яны разумеюць, як гэтыя нейронкі, як гэта растлумачыць. Зараз на прыкладзе паспрабую.
Ну, вось мы ведаем, што у нас ёсць галава, мозг, у мозгу там ёсць нейроны, кортекс, там які-нибудь, хто больш свядомы ведае, там, што такое дендриды, што такое некартикальныя трубачкі. Мы больш там сінапсы, ўсё гэта мы ведаем, але яны ўсё равно не ведаюць, як гэта цалкам працуе. Тыпу, як мыслі нараджаюцца. Прыкладна нешта такое з нейрасеткамі, але шмат прасцейшае. Ты на ўваход падаеш інфармацыю, ты ведаеш, якія этапы гэта інфармацыя праходзіць, але гэтых этапаў настолькі шмат, іх там мільёны мільярдаў, што ты, як праграміст, ці не ведаю, чалавек, які будзе адсочваць усе этапы, табе жыцця не хопіць, каб адсачыць, як ChatGPT табе на «вітаю» адказвае «вітаю». Там вельмі шмат ітэрацый, вельмі шмат этапаў, мільярды. Таму з гэтай кропкі гледжання тое, што робяць нейронкі, гэта мы кажам, што гэта дэтэрмінаваны адказ, то бок ён неверагоднасны, ён амаль што заўсёды яго можна растлумачыць. Але жыцця чалавека не хопіць, каб растлумачыць гэтага. І таму гэта з другога боку недэтэрмінавана, гэта чорная коробачка. Ну і зараз жа шмат прац робіць нават навуковых прац наконт таго, там, як адбываецца мысленне ў гэтых сетак пад капотам. Яны там частку гэтых нейронаў адключаюць, глядзяць, што адбываецца. Таму што за органы там унутры, усе ведаюць. Мне здаецца, потым штучны інтэлект будзе нас абвінавачваць у тым, што мы проста праводзілі над імі вопыты. Ну, для таго, каб ён нас гэтым абвінавачваў, ён павінен быць чалавечы. Ён павінен быць як чалавек. Можа, яго не будзе такога паняцця нават як абвінавачвання. Да, мяне гэта, па-першае, мяне гэта крышачку супакаівае, таму што пры ўсім гэтым ён не будзе хутчэй за ўсё чалавекам. Гэта будзе вельмі разумная, але машына, у яго будзе халоднае, там, тыпу, нейкае разлічанне, ён будзе вельмі добра думаць і гэтак далее, але нейкіх чалавечых пачуццяў і вось такога, і чалавечых стандартаў, мне здаецца, у яго не будзе. Таму што ён для сябе проста пачне іх лічыць нейкімі дэбільнымі. Ну, мы тут можам толькі спекуляваць. Хтосьці табе скажа, што чалавек не можа нічога зрабіць, акрамя чалавеку, таму што няма другіх прыкладаў. Тыпу, колькі б ты не рабіў нейрасеткі, у выніку ўсё роўна выйдзе, атрымаецца мозг чалавечы. Магчыма. Ну, кароче, да, гэта будзе цікава. Мне гэта ўсё, ну, слухай, ты ж сталеў на гэтых фільмах на кшталт Тэрмінатару, і Матрыцы, і Ghost in the Shell, і асабліва, калі ты аніме цікавіўся. І крыху, канешне, параноідальна з боку звычайнага чалавека. Вось калі б я гэтым зараз не цікавіўся, а ў мяне ёсць, і мне здаецца, у тваім просто коле таксама шмат людзей, якія тыпу не цікавяцца штучным інтэлектам. Яны... Да, амаль што, ну, большасць. Вось, і тыпу для іх пакуль не зусім зразумела, таму што тыя людзі, каму я паказваю магчымасці, кажу, вось тут ты можаш, напрыклад, вельмі моцна палепшыць сабе працу і проста яе паскорыць. Будзе больш часу на сябе, умоўна, але ты будзеш карыстацца штучным інтэлектам. І у людзей гэта спачатку выкліківае жах, а толькі потым гэта нейкае, ведаеш, такое добрае ухваленне. Вось. І мне здаецца, што як мінімум мы зараз парымся наконт таго, што краіны ведуць сваю там таталітарную прапаганду. Вось крыху жахліва будзе, калі краіны пачнуць казаць, што тыпу, калі ласачка, насельніцтва карыстаемся нашымі нацыянальнымі штучнымі інтэлектамі. Я вось пра гэта. Ну так. Ну, у большасці народнаселення насельніцтва будзе да дупы. Каб людзі... Я займаюся зараз тым, што навучаю праграмістаў працаваць са штучным інтэлектам. У мне, што цікава, ёсць магчымасць глядзець на гэта з двух бакоў. На адной з сваіх прац, гэта вось эвалюцыя кода, я працую з людзьмі, якія самі прыйшлі, нават грошыкаў занеслі, каб гэтым займацца. То бок гэта вельмі пазітыўна настроеныя людзі, якія самі заматываваліся прыйсці. З другога боку, я зараз працую яшчэ у вялікім літоўскім стартапе праграмерскім, і там мая мэта павялічыць укараненне штучна-інтэлектуальных інструментаў сярод праграмістаў, якія не тое, каб сильна жадаюць гэтага. Для іх гэта выглядае як проста нейкая праца зверху яшчэ прыйшла. І вось гэтым людзям трэба паказваць юзкейсы. Ім не цікава, што там гэтая штука заменіць іх. Ім не цікава, што яна такая крутая і так моцна там мір заваёўвае. Не цікава, што гэта можа быць наступны там інтэлект, які з чалавекам жыве. І гэта ўсё не хвалюе. Іх хвалюе адно, каб іх не турбавалі
каб больш працы не трэба было рабіць, таму ім трэба паказваць канкрэтныя юзкейсы. Вось, Вася, глядзі, оп, зрабіў все, ты таска, якую ты там 2 гадзіны рабіў, яна робіцца за 20 хвіліны, і ты там 1,5 гадзіны можаш кофе піць, каву. Все, тады Вася такі, ну цікава, ну давай пагляжу, паспрабую. І так, мне падаецца, не толькі праграмаванне, так з большай частка насельніцтва. І самае цікавае, ты ім паказваеш гэтыя юзкейсы, яны іх завучваюць, а далей мала хто ідзе далей, мала хто глядзіць далей у бок. Ім дастаткова таго, што паказалі. І я думаю, што людзі проста прымуць гэта ўсё, калі ім начнуць насаждаць гэта з боку дзяржавы, нават яны гэта прымуць, навучыцца гэтым карыстацца, але пад капотам, што адбываецца, для іх гэта будзе ці магія, ці проста да дупы, што там адбываецца. Я ведаю, што зразумеў, мы ўжо запісалі гадзіну, а я забыў сказаць прывітанне. Это падкаст першы гікаўскі. Сёння Вадзім на працы, таму мы вырашылі запісаць Лёшу, і вось, спадар IT-барада, мне здаецца, ўжо гэта вядоўца канала, як мінімум на 25% такімі тэмпамі, колькі ты да нас прыходзіў. Я не ведаю, гэта 5-й падкаст з табой ці які? Не, чакай, ну трэці. Чацвёрты, да, дядька. Вось, нормально. Да, можна гэта адсоткі палічыць, гэта які 64-й, мне здаецца, выпуск. Вось, толькі 60 выпускаў мы запісалі без цябе. Не, ну менш 10%, так што... Вось, хто-то там нацыст, ватнікафоб, я ўжо не памятаю, як тебе клікалі. Всё так, нічога не змяняецца, конечно. Нацыяналіст, хай будзе нацыяналіст, а ватнікафоб, конечно, это за мілую душу, як кажуць. Да. Калі нас ватнікі слухаюць, да дупы ідзіце, будзеце на полцы ляжыць, вон там дзвер, вон там нахуй, что такое. Просто ўсё утрыманне адразу адвалілася. Ну, але нас ватнікі слухаць не будуць. Мы записывалі, калі падкаст з Сеня Абсентам, ён у тым ліку выходзіў на Яндекс.Музыцы, і там, мне здаецца, 1030 праслухоўванняў. Вось, і вельмі цікава, што вельмі бачна па краінах, тыпу там Расія, першая хвіліна у ёй размаўляе Сеня на расійскай мове. Вот тут мы з Вадзімам адкрываем рты і адразу утрыманне бах. Я недавно запісаўся, есть такі канал Crazy Prog, там хлопцы записываюць, беларусы хлопцы записываюць, гэта як она называется, слабое звено. Окей. И записывать такое шоу с программистами, меня туда покликали, и там был один хлопец, Ілюха Мітрахович. Мы з ім знаёмы, ён беларускамоўны. А у меня ж такая справа, што калі нехта беларускамоўную кампанію, я так само по-беларуску размаўляю. А шоу у них гэта, і весь канал у іх, ён на расійскай. Хотя все белорусы. Ну, я гляжу, Илюха по-беларуску, я по-беларуску, и вынік у нас там 8 человек, 2 по-беларуску, відоўцы таксама Беларусь, все друг друга разумеюць. Все нормально. Все нормально, ну, выложили гэтае шоу, и просто трындзес, там, комментаторы, типа, нацисты гэтага покликали, отписываемся. Потом другие, на беларускай мове, так ужо лепш на ангельскай, отписываемся. Все, националистами стали со своей беларускай мовой, трэба отписаться. Я думаю, красота, ну, хлопцы, беларусы, з беларусамі, друг друга все разумеюць. Ну, неяк так. Ну, а з другого боку, напэўна, маюць права, калі там канал заўсёды на расійскай, вы тут выпендріваюцца. Ну, короче, і хуй з імі ўсі. Я так само наклічу, я так кожнаму адказаў. Давай далей, штучны інтэлект. Вось, тыя тэмы, якія мяне вельмі моцна цікавяць. Наколькі моцна мы прасунуліся ў стварэнні відэа? Ой, вельмі моцна. Таму што тое, што я бачыў прыклады генерацыі нейкай кітайскай нейрасеткі, і першае, што я зразумеў, яшчэ адна галіна, якая здымае карону і ідзе нахуй, гэта вось розныя кампаніі тыпу Піксара, якія займаліся... Клінг, гэта сетка называецца. Глядзі, некалі ў пачатку года, ці нават у канцы мінулага года, у канцы мінулага OpenAI сказалі, што яны зробяць сетку, якая будзе відосы генераваць. Называецца Sora. Да, яны прыклады выкладалі яе. Вось прайшоў год, Соры няма. Але з'явілася ўжо 5 буйных канкурентаў. Вось учора 6-й. Это кітайскі Клінг, там ёсць еще Хай не памятаю што, Runaway, Pika Labs, яшчэ нешта, Lumetri. І пазаўчора Photoshop яшчэ. Adobe выкацілі сваю мадэльку, якую яны... Так, Firefly відеомодел, яку яны яшчэ публічна не паказалі, але у Premiere Pro Beta яна ўжо ёсць. І яна робіць вельмі выдатную рэч. Я ганю яго сёння абнаўляць, бляха. Ведаеш, што яна робіць? Ну, ты хутчэй за ўсё тэкст у відео.
хера. Не, яна тэксту відэа яна будзе рабіць, калі яны выкаціць на асобным сайце. Окей. У тебя есть футаж пролета дрона над морем 10 секунд, а тебе трэба 12. Ты берешь так и протягиваешь. Да, у іх есть ремикс-тул, такая тема у премьеры. Ремикс-тул для музыкі, і ён працуе нармалём, а тут табе зрабілі ремикс-тул на відэа і аўдыо, прычым цалкам генераванае, таму што ремикс-тул ён просто нарезае. А тут табе натуральна у Full HD генерится видос. Просто больш за тое, з відосам табе генерится музыка. Калі ён там згенерыць, напрыклад, што ў цябе кіт выпрыгвае з моря, то ў цябе і гук таго, як кіт выпрыгвае, таксама генерыцца. Вау. Просто трындзец. Усё, VFX студіі таксама ідуць нахуй. І гэта ўсё працуе, там не тое, каб хутка, я 2 секунды генераваў, напэўна, хвіліну, але гэта бескаштоўна ў межах падпіскі, і гэта толькі публічная бета, а я ўжо ў ахере сижу. Год таму такое уявіць было немагчыма. Гэта ўсё яшчэ не ўзровень там, канешне, генерацыі кіна. Год таму у нас, напэўна, першыя сістэмы яны генеравалі літаральна некалькі хвілін, не хвілін, а некалькі секунд. Гэта яшчэ ў мінулым годзе было. Вось у меня ёсць там яскравы прыклад невеста Ктулху, такі відос быў. Карацей, генеравала цалкам у лухту, не разумеючы фізікі, гэта выглядала вельмі жахліва. Да, памятаю, гэты Уилл Смит еў макарохі. Так. Зараз яны ўжо разумеюць фізіку, яны генеруюць ўсё добра там, і калі ты еш макароны, то макароны трапляюць у рот і не зрастаюцца з табою. То бок вельмі добра яны разумеюць фізычны мір, і яны генеруюць ужо не 2 секунды, а до 10, до 15. Ужо гэта не просто нейкія лабараторныя эксперыменты, ужо ёсць цэлыя сервісы, у якіх можна за грошыкі генераваць там і 100, і 200, і 300 генерацый. Гэта не мега здаравенныя грошы, гэта не там сотні тысяч даляраў. Плюс яшчэ ж асобна вельмі моцна развілася галіна відэа-аватараў, калі ты сябе здымаеш і на падставе гэтага відоса робіш цалкам генераванага сябе. Вось Хайген, ён да сіх з'яўляецца лідарам, і яны, у іх все настолькі добра, што у мінулым годзе, калі яны з'явіліся, у іх была генерацыя, там, мовна кажучы, 60 хвілін каштавала недзе $60, то зараз яны просто зрабілі адзіную падпіску за $60 ці 50 на месяц, ты можаш безлімітна генераваць гэтыя відосы. То бок шах вельмі магутны наперад, з'яўляюцца першыя паўнавартасныя відосы цалкам згенераваныя шыі, але яны ўсё яшчэ глядзяцца так сабе. Для маркетингу нармалёва, у маркетингу ўжо часта выкарыстоўваць, як кіно глядзець пакуль што не вельмі. І зараз буйныя кампаніі пачынаюць прыходзіць у галіны відэагенерацыі. Я дакладна памятаю, што Джеймс Кэмерон стаў аднім з дырэктароў кампаніі Stability AI, якая робіць Stable Diffusion. І яшчэ яны зрабілі, зараз робіцца просто сіламі розных кампаній. Там ёсць Disney, там ёсць 20 век Fox, і яшчэ яны робяць канкурэнта умоўна нешта накшталт паміж DaVinci Resolve і там умоўным After Effects і Cinema 4D. Так. Глядзі, там яшчэ Runway Mail ёсць кампанія, якая відосы генерыць, яна таксама адна з першых старых. Я зараз магу блытаць, але падаецца, што яна ці то з Warner Brothers'амі замовіла здаравенны кантракт, ці то з Disney'ем месяц таму. Іх амаль што выкупілі. Гэта кажа аб чым? Гэта кажа аб тым, што студыі разумеюць, што лепш марнаваць дзесяткі мільёнаў не на FX інжынераў, якія адзін раз зрабілі, і потым трэба зноўку рабіць для новага фільма, а лепш укласці ў гэтыя стартапы, і яны будуць генераваць гэтую графіку за $10. Факт. Да, і божух, на колькі людзей пазбавіцца працы. Гэта просто жах. Глядзі, зараз ёсць цэлыя кампаніі, напрыклад, і даўно яны былі, якія займаліся, і ўвогуле, як працуе там генерацыя эфектаў для гулень і для фільмаў. Я калісьці, калі даведаўся, быў вельмі ўражаны. Умоўна кажучы, мы робім сцэну, дзе нейкі нарисаваны акцёр, які ўжо памёр, там, напрыклад, у «Фарсажы», там, хлопец памёр, яго жадаюць намаляваць. Вось малююць мадэль, потым на гэтую мадэль трэба павесіць, напрыклад, вопратку і воласы. Гэта ўсё ідзе на аутсорс. Ёсць у міры нейкая кампанія А, якая вельмі добра ўмее рабіць вопратку, кампанія Б, якая вельмі добра ўмее рабіць воласы. Реально. Як тэхнікал-артыст, я пацверджваю кожнае слово, яно так і працуе. І піпец, і ты просто вось на кучу аутсорсаў жывеш. Так. А тут у тебе з'яўляецца адна мадэль, якая гэтыя воласы, генерыць там за $1000 з 500 генерацыі. І
і табе не трэба марнаваць час, каб з цэлай кампаніяй працаваць. І вось тебе цэлая кампанія, якая генеравала волосы, уже не патрэбна. Вау. Яшчэ раз, блядь, мне здаецца, колькі раз я вау скажу, я их просто в пачатку нарыжу. Вось тренд таго, што буйныя студыі пачалі укладацца ў стартапы, якія генеруюць відосы, і што буйныя людзі з кінематаграфічнага бізнесу сталі ўваходзіць, як Джеймс Кэмерон. Гэта явны паказчык таго, што гэтая сфера, яны вельмі денежныя, яны разумеюць, што там будзе наступная галіна прарыву тэхнічнага. І гэта пачало адбывацца некалькі месяцаў таму. То есть год таму яшчэ нічога не было з відэа нармалёвага, праз год ужо буйныя кампаніі ўваходзяць у саставы дырэктароў гэтых кампаній. Цікава, хто наступны будзе, просто вось якая галіна, просто вельмі рандомна AI пакуль што прыходзяць у розныя галіны, і вельмі рандомна кампаніі зараз там буйныя сеткі гэтыя будуюць, а яны вельмі хутка выстрэльваюць, як мы казалі. Просто цікава падумаць, каго заб'е наступным. Вось, я б не называў все-таки гэта заб'е, ўсё ж таки гэта... Ну, ладно, не з якой-то кропкі згледжання заб'е. Яно прыляціць просто. Умоўна, вось зараз аутсорс відэа, вось толькі VFX-аў. Гэта аграменная індустрыя, якая працуе, і там сярэдні заробак прыблізна у VFX-артыста там ад 2 до 3 тысяч евро па Европе. Вось, і там, судзячы па ўсяму, хутка гэта будуць за іх цалкам рабіць нейрасеткі, і там будзе сядзець умоўны промпт-інжынер или там промпт-дизайнер, назаві гэта як заўгодна. Чалавек, у якога ёсць нейкія веды ў гэтым, і там дахера людзей, як мы казалі, як тыя самыя джуны, гэтую працу могуць страціць, якія з штучным інтэлектам не пасябравалі і там жылі просто ад таскі да таскі. Вось, і, канешне... Там можа некалькімі шляхамі пайсці, пакуль не зразумела якімі. З аднаго боку, VFX-артысты, яны могуць нікуды не знікнуць, яны могуць просто пачаць карыстацца тымі ж самымі інструментамі, дзякуючы таму, што гэтыя інструменты пакуль што даступны нам таксама. Заплаціў $100 на месяц, карыстайся. Яны просто будуць больш хутка і больш якасна рабіць сваю працу. Як з праграмаваннем. У іх з'явяцца новыя інструменты. І іх працягнуць, наймаць на аутсорсе, але яны будуць рабіць больш працы. Але іх меней будзе. Просто банальна іх будзе меней, канешне. З другога боку, гэтыя кампаніі, якія набываюць там гэтыя сервісы па генерацыі відосаў, яны могуць пайсці па шляху стварэння свайго асабістага софту для выкарыстання толькі ўнутры сябе. І гэта не новае, таму што, напрыклад, там гэта частая гісторыя, калі для якога-небудзь аватара трэба зрабіць шмат эфектаў, напрыклад, ці я не ведаю. Ну, карацей, гэта нармалёва, калі для нейкага асобнага фільма ствараюць цэлую праграму, якая каштуе $1 мільёны, якая будзе выкарыстана толькі ў гэтым кіно, таму што толькі ў ім. Да, ці зрабіць там камеру якую-нибудь, якая там вельмі натуральна будзе здымаць ядзерны ўзрыў, як гэта было у Опенгеймере. Так. І, можа быць, яны таксама падыйдуць і да відэагенерацыі. Яны будуць проста ствараць інструменты, якія будуць даступны толькі ў межах гэтай кампаніі. І тады VFX-артыстам, канешне, будзе складана. Іх будзе выбар, ці пайсці працаваць у гэтую кампанію, ці дасвідулі аутсорсу. Калі вы глядзелі другую выдму Дэні Вільнёва, там ёсць момант, дзе Харконнена іх планета паказваецца, і там усё чорна-белае. І вось якраз такі яны там распрацавалі спецыйны аб'ектыў, які захоплівае толькі шэрыя спектры. Вось, і у іх атрымалася зняць, ну, тыпу, просто цалкам безжизненную планету, у якім там умоўна ідэальная градацыі шэрага. То бок, ну, я не ведаю, ці глядзеў ты другую выдму. Конечно. Тады ты просто памятаеш. Ці што, паглядзіце другую выдму, рэальна выдатны фільм. Вось. З кніга адрозніваецца даволі моцна, але фільм выдатны. Слухай, ну другі сезон «Валдара Прысцёнкаў» таксама выдатны, калі што паглядзіць. Не, ну насамрэч, з кнігай цалкам разыходзіцца, бо кнігі там няма, і з лорам разыходзіцца, але выглядае выдатна. З логікай таксама час ад часу ён разыходзіцца. Ну, бывае. Я другой сезон не глядзеў, я пачынаў глядзець першы сезон. Другі вельмі лепшы, чым першы, я табе так скажу. Нашмат лепей. Ну, я не ведаю, просто тады трэба першы сезон паглядзець, ці там не глядзеў. Не, дакладна трэба. Просто першы сезон, ён, ведаеш, ён табе адразу планачку на -20 апускае, і ты ўжо другога нічога не чакаеш, а ў другім як бы 0, але на фоне -20 ўжо і плюс 10, неяк так. Не, я вельмі моцна чакаю, сёння вось была сервіс Max, які былі HBO Max, яны выкацілі сваю новую гульню тронаў, гэта якраз такі серыял па выдме. Вось, і ён будзе распавядаць пра клан гэтых божух на жанчын, вылецела з башкі, як яны называюцца.
Ой, я зразумеў. Па выдбе серіал? І ўжо сёння ён выйшаў ці яны сёння заанонсілі? Яны сёння заанонсілі, а выйдзе ён 17 лістапада. Ну, пра Бена Гессера цікава будзе паглядзець, там жа гісторыя такая на мільёны гадоў. 17 лістапада самае, што прышпільна, выйдзе адразу 3 серыі, як гэта заўжды Макс робіць. Круто. Таму я вось чакаю. І ведаючы, я не ведаю, ты выдму чытаў? Ты ведаеш пра... Я ведаю, што будзе адбывацца, бо я чытаў сінапсісы. Окей. Там просто ж, калі крыху паглядзець у лор, там же не існуе вось такіх тэхналогій, як у нас. То бок усе іхныя тэхналогіі, яны неразумныя. Вось. І яны змест гэтага выкарыстоўваюць... Праз вайну, там праз тое, што штучны інтэлект забаронены, вельмі падобна на Вархаммер, дарэчы. І гэта вельмі прышпільна глядзець, як здымаецца серыял па выдме і выходзяць фільмы Дэні Вільнёва, і там ён цалкам пранізаны вось гэтым тыпу, мы адмовіліся ад штучнага інтэлекта праз тое, што быў вялікі джыхад. Вось. І да, і там колькі 60 мільярдаў загінуўшых было праз тое, што была гэта вайна са штучным інтэлектам. І мы такія, новыя нейрасеткі. Давай, калі ласка. Антыпрапаганда. Да. Ну, зачем? Зато прыгожа знята. І ўсё. Прыгожа, канешне. Таму мне быў такі недаўна даволі цікавы досвед. Я забыў серыю кніг, якую чытаў, гэта першы закон Джо Аберкромбі. І я спытаў у чаты GPT, тыпу, пераскажы мне змест. І ён мне перасказаў, я вспомніў, і я яму пачаў закідваць пытанні, тыпу, а як ты думаеш, вось там Логін Девяціпалы, ён выжыў ці ў выніку ці не, ён там с абрыва нешта сваліўся. І ён пачынае, ён, тыпу, яго час ад часу ён пачынае галюцинировать. Вось, і ты просто просіш даць увесь змест перапіскі, максімальна длінную ў якасці прамта, заходзіш на мадэль 1О, якая можа крыху падумаць перад тым, як табе адказаць, і просто гэтыя ж пытанні яму закідваеш, таму што яму не трэба ніякага інтэрнэту ў гэтым моменце. Ну, мне толькі тут у такіх паттернах, калі ты... Я таксама часта прашу нешта ўзгадаць, і часам мне вельмі хочацца ўзгадаць дакладны момант. Я прашу яго, калі ласка, напішы, як гэта было дакладна, а ён мне адказвае, што аўтарскае права пайшоў да дупы. Мне гэта так задзяўбала. Ты аўтарскія правы, ну камон, ну все ж у вас ёсць там, ну што вы... Не, ну гэта зразумела, гэта рэгуляцыя. Вось, дарэчы, цікава яшчэ, як хутка у тым же ChatGPT на бесплатнай версіі з'явіцца рэклама паўнавартасная, тому што яна пакуль яшчэ не з'явілася, як я разумею. Так навошта ім там реклама? Ну, типу, додатковая монетизація. Думаєш, з'явиться? Ти гляди, просто ти, наприклад, просиш у чата GPT що-небудь, а він же вже розумний, він розуміє концепцію продукт-плейсмента. І типу, ось ти там питаєш, там не ведаю чим, там була бригада, я не ведаю, серіал «Бригада», який був сюжет. І він в якийсь момент такий Саша Білий п'є Кока-Колу. І все. І він може гэта просто вкидувати тобі колькі заўгодна. І калі ты буйная кампанія заносіць за падобнае, гэта вельмі зручна. Не, ну гэта будзе фейк, это будзе падман. Ну, вядома, што калі кампанія за такое будзе заносіць. Так, але калі ён там снізу, ведаеш, там не снізу, а як любіць OpenAI, там у цябе там есть стрэлачка, ты на яе націскиваеш і глядзіш змест. І ён там табе вось сярод вось гэта аграменнай генерацыі будзе генерацыя продукт плейсмента кампаніі Coca-Cola. Аплачана тады-то, тады-то. Вось, і ўсё. Ну, думка цікавая. Ты пад дамову аферты, ты ўжо цалкам патрапляеш, і ніякіх праблем у цябе няма. Слухай, ну а чаму так не робіць, напрыклад, Facebook? Чаму ён не змяняе змест паведамленняў такім чынам? Ну, вось, да, окей. Тут ёсць просто пытанне этычнасці, але так робяць самі кампаніі, якія прыходзяць да інфлюенсераў і замаўляюць просто продукт-плейсмент, а не замаўляюць прамую рэкламу. Я, дарэчы, не ведаю, у чата GPT, напэўна, гэты бескаштоўны аккаунт, он вельмі абмежаваны. Я, честна кажучы, ім не карыстаўся больш за год. Я нават не ведаю. Там ёсць шмат функцый, але паўнавартасным карыстацца хутчэй за ўсё немагчыма, таму што там ліміты жорсткія. У іх весь сэнс у тым, каб чалавека зацікавіць праз бясплатны аккаунт, а потым на платны перавесці. Да, гэта херня просто вось дзікая у тым плане, што калі ты першы раз набываеш гэтую падпіску, карыстаешся 3 тыдні, ты ўжо потым не разумееш, як ад гэтага адмовіцца, таму што ты яго ўжо убудаваў сваё жыццё. І гэта, канешне, новы інфармацыйны наркотык нейкі. Рэлізнулася ж у бэце зараз тыпу Search GPT, там же зараз можна абраць пошук. Гаўно. Ну, слухай,
і GPT-4 меў натуральныя мінусы ў свой момант, якія там у 4О паправілі. 4О зараз мее пэўныя мінусы, якія таксама хутчэй за ўсё паправіць. Я не ведаю, ці ў іх атрымаецца забіць Google у выніку, але канцэпцыя рэальна цікавая. Па-першае, Search GPT пакуль што даступны адзінкам. Реально адзінкам. Тебе доступны? Я не ведаю, но у меня ёсць вось я зараз пачакаю, я яго адкрыю. Яны нават закрылі вейт-ліст некалькі тыднёў таму што шмат заявак было. Вось, глядзі, я просто зараз ставлю слэш, і у меня з'яўляецца сеч on the web написано. Так это не Search GPT. Это не Search GPT? Я просто подумал, я ж кажу, што... Тое, што чат GPT можа хадзіць у інтэрнэт дарэчы, праз паіскавік Bing і там шукаць нешта і потым выдаваць спасылкі, гэта ён ужо ўмее там добрых 1,5 гады. Так, але гэта яго ты ему раней пісаў. Калі вас пашукаю ў інтэрнэце, а тут цяпер не трэба пісаць нічога, ты просто вбіваеш пашукавы запрос. Я не ведаю, можа, я зараз табе магу у асабістае закінуць скриншот. Закінь. Потому что Search GPT гэта іх прадукт, які насамрэч павінен быць забойцам умоўнага Гуглу, але ўжо існуе прадукт, які гэта робіць выдатна і за якім наўрад ці нават OpenAI паспее дапагнацца. Гэта Perplexity, дарэчы, сетевой якога беларус. Сур'ёзна? І тут понаехалі. Вось, я табе закінуў скриншот. Вось мне здавалася, што гэта яно. Ух ты, а як ты гэты сёрч вызваў пра слэш? Да, я просто слэш нажаў і ён з'явіўся. Так, это ў чацвёрачкі, у гэтым няма. Не, гэта просто інтэрфейс. Просто інтэрфейс, так. Яны з гэтай слэш-каманды ўвялі некалькі тыдняў таму. Гэта не Search GPT. Search GPT, ён будзе адрознівацца. Search GPT гэта як Perplexity. Ён ходзіць, па-першае, ў інтэрнэт, па-другое, ён самарызуе шмат інфармацыі па запросу і выдае... Карацей, гэта крышачкі другі user experience. Ладно, окей, хорошо. Я просто, у мяне гэтая херня са слэшамі, яна даўно стаіць просто як expression у браузеры. Вось, і таму... Цікава. Я неяк наткнуўся даўно на гэтую штуку, і там просто ты свае каманды можаш забіваць. Раней ты ж мог просто напісаць, знайдзі ў інтэрнэце інфармацыю пра падкаст першы гікаўскі. І все, ён тое ж самае рабіў. Там з'яўляўся гэты сёрч, ён паказваў, куды ён ходзіць, што ён шукае і выдаваў адказ. Гэта просто скарачэнне для ўжо існуючых каманд. Я памятаю, ты записываў з Пашай Ліберам інтэрв'ю, і ты інтэрв'ю пачынаў з таго, што ты шукаў, прасіў чат GPT самарызіраваць інфармацыю, якая у яго ёсць пра Пашу Лібера. Вось. Цікава, як гэта спрацуе, прайшло 2 гады з таго моманту, як гэта бы спрацавала зараз. Вось. Я думаю, лепей, таму што базы аднаўляюцца, больш інфармацыі ў чат GPT ёсць пра Пашу Лібера. Таму дакладна лепей. Можам паспрабаваць, канешне, але я зараз ужо не памятаю, што ён тады адказаў. Может, ты памятаеш, мы ж у цябе записываліся. Ой, я памятаю тое, што мы былі вымушаны пераставіць усю мэблю ў маёй кватэры для таго, каб вы просто селі. А я потым яшчэ мы так далёка друг ад друга сидзелі, што я на монтажы нас звёў, і ў Пашы часам мікрафон у паветры летае. Знікаў, так, і ці ў паветры з'яўляўся. Весело было. Я памятаю, як ты сказал, да я потым на пасце зраблю, я потым паглядзеў, як ты гэта на пасце зрабіў, думаю, колькі там ёбы не было. Ты просто прагучала, нібыта ты гэта зробіш, вось настолькі на лёгкам. А мне падабаюцца такія выклікі, калі нешта трэба там памяняць на пасце, гэта цікава. Гэта разбаўляе працэс манатоннага монтажу, скажем так. Вось, дарэчы, дзе вось вельмі моцна чат GPT зараз зрабіў мне менш балюча, у мяне ўсё яшчэ застаюцца таскі, якія я раблю у After Effects. Вось. І у After Effects ёсць нешта накшталт сваёй маленькай мовы праграмавання, AI Expressions. Вось. І зараз я гэта раблю толькі праз чат GPT. Калі мне сапраўды нешта трэба.
і это там можна вельмі хутка раней для того, каб кантраляваць усе свае слаі, якія ёсць. Ты там будаваў кантролер, прывязваў гэта ўсё рукамі, пісаў экспрэшаны рукамі. Вось зараз гэта робіцца за 10 секунд літаральна. Ну это, так, конечно, так, это новые класна. эскізы. Я ў фотошопе ўвогуле з гэтага, з генерэйці філа не вылажу. Нават калі я нешта раней рабіў рукамі за 2 секунды, зараз я чакаю 10 секунд генерацыі, таму што просто зручней, просто уже привык все рабіць праз гэты генерэйці філ. Ну, і яны ж раскацілі яшчэ не RAW Filters, і вось мне вельмі моцна падабаецца, што ў іх там ёсць... Вось была ж прафесія такая, памятаеш, рэтуш. Людзі займаліся рэтушкаю. Зараз гэта робіцца, у один клік. Ідэальная. А ты бачыў, што яны паказалі 3 дні таму? Яны паказалі кнопку, якая называецца «Зрабі мне добра». О, серьёзна? Perfect Blend. Гэта, карацей, хутка ўжо ў бэце павінна з'явіцца. Цалкам перегенерацыя відарысу пад святло асяроддзя. Напрыклад, у цябе цёмны лес, ты ў цёмны лес уставляеш сябе вось з падкасту, і цябе пад гэты лес цалкам робіцца ўсё святло, і нават цені адмалёўваюцца. І гэта проста вынас мозга. Ну зараз я, ведаеш, я просто уставляю аб'ект, раблю просто цветакаляровую коррекцию некую, і потым цветакаляровая коррекция, гэта ты просто колер кожнага пікселя змяняеш. Так. А тут, калі на тебе святло вось зараз там свеціць справа, а у лесе там сонца злева, то тебе цалкам все перегенеруецца. Просто ты паглядзі дэмку, я табе скіну відос, там, ну, яны такіх штук нафігачылі. З гукам, там піпец, што з гукам. У тебя есть відэа без гука, напрыклад, таго ж лесу. Ты пішаш промпт, згенеруй мне, калі ласка, гук лесу. Табе генеруецца гук лесу. Потым ты бярэш мядзведзя ў гэты лес уставляеш. Дакладней, у тебя недзе на відосе з'яўляецца мядзведь. Вось на нейкім моменце. Ты на гэтага мядзведзя нажимаеш і кажаш, вось для гэтага аб'екта згенеруй мне гук, і табе на твой гук леса накладваецца гук таго, як мядзведь. Здаецца, хутка яшчэ пізда агушцы прыйдзе. Не, ну іх пакуль, іх забарона на генерацыю голасу і музыкі, таму што аўтарскае права. Ну так. Але, ну, просто... Я увогуле ад канферэнцыі Доба, ось гэтая, она была, ну, 3 дні таму, яна закончылася, Доба Макс. Вельмі раю паглядзець. Гэта, напэўна, самая круцейшая з кропкі гледжання навінак AI канферэнцыя за ўвесь год. Ніхто таких крутых штук не паказваў. Калі вам здаецца, што Adobe гэта добрая кампанія, не, гэта таксама карпорацыя зла. Просто ведаеце. Чаму? Ну, вось, у тебя ёсць подпіска Adobe? Ёсць, так. Пішыць зараз. Паспрабуй. Чаму? Паспрабуй адпісацца. Яны мне будуць шмат паведамленняў слаць? 60 ітэрацый трэба прайсці, каб цалкам адпісацца ад падпіскі Adobe. Сур'ёзна? Да. Ну ладно. І калі ты бізнес, вось гэтая гісторыя здарылася недавно з маёй кампаніяй. Колькасць... У меня дальше карпаратыўная падпіска. Вось, у нас таксама. Колькасць сотруднікаў, якія працавалі за гэтай падпіскай, скарацілася. І можна было перайсці на план ніжэй. Вось. І каб гэта зрабіць, трэба было чакаць 2 месяцы. І яны гэты 2 месяцы яшчэ здымалі старыя грошы. Да. А падпіска каштавала, ну там на той момант тыпу 3000 евро на такую колькасць людзей. Вось. А там, ну, працавала больш за 50. Вось. І калі там з 50 ты умоўна опускаешься ў 35, трэба чакаць 2 месяцы, ты іх за іх все роўно плаціш. Таму у гэтым плане яны, конечно, яны даўно... Карпараты, што сказаць, карпараты, як ёсць. Але там, мне здаецца, ты распавядаў лайфхак, што можна напісаць драту, ці я бедны. Вось. Так, я першыя 3 гады, калі пакупаў, пісаў, мне 2 раза, 3 разы мне прям зніжалі на палову. Ну, але яны робяць крутыя фішкі. Там у тым жа прэм'еры пакуль што не выкацілі, але я спадзяюся да канца года выкаціць автомаскі. Ты просто клікаеш на аб'ект, і ён сам маскай пакрываецца на цягам усяго. Вось, часу яго з'яўлення. Я не ведаю, ці сачыш ты за гэтым уже існуе капкат. Не, за капкатам я не асоба, это ж больш для тиктокераў. Так, гэта тиктокерская цалкам прылада, але ў іх ёсць звычайная кампутарная версія, і, напрыклад, ён умее ротаскопіць зараз праз штучны інтэлект. То бок ён зараз на відэо умее выдаляць нахер фон. І прычым выдаляць яго так, што ў цябе ідэальныя волосы могуць застацца. Вось. І гэта літаральна робіцца па аднаму кліку. Дарэчы, я думаю, што капкат вельмі моцна Adobe пужае, і Adobe зараз выкатвае гэта. Я просто гляджу, што у капката з'яўляецца скобкі лежня шыі, таксама афігіваю. Падаецца, што Adobe пабаіваецца, што капкат зойме іх месца пад сонікам, таму што, ну, ёсць дэсктопная прылада, аплікацыя.
чаму б не перайсці, чаму б не зрабіць відэаредактор для паўнавартасных відосаў. Тое ж самае зараз існуе у гэтым існуе Canva і існуе Figma. І у іх таксама вельмі шмат новых магчымасцяў з'яўляецца. Да і ўвогуле, слухай, штучны інтэлект, ён жа прыйшоў зараз ва ўсе тыпу сервісы, якімі ты карыстаешся. У Spotify ёсць разумная падборка са штучным інтэлектам. Умоўна там у Figma ты можаш тыпу пабудаваць дызайн. Толькі дзякуючы штучнаму інтэлекту уся структура будзе пабудаваная. У Canva ты можаш пабудаваць прэзентацыю на дадзены момант, таксама пра штучны інтэлект. Не, ну нейронкі шмат дзе былі раней, просто генератыўныя нейронкі зараз шмат куды прыйшлі. У Spotify рэкамендацыя музыкі, я думаю, што яна і 5 гадоў таму была, і 4 гады таму была. Да, але мне здаецца, што зараз Spotify просто ён у стане набыць які-небудзь умоўны Суна і зрабіць яго часткай і просто тыпу генераваныя плейлісты. Вось слухай all the time 24/7 толькі тое, што табе падабаецца. Так, чаму не? У іх жа ёсць функцыя вось гэта радыё па трэку, ты ж можаш просто врубіць радыё, я не ведаю, табе там спадабалася песня Мобі Lift Me Up, і ты просто пачынаеш слухаць усё тое, што вось генеравана вось у гэтым духе. Ну, дарэчы, генераваныя патокавыя аўдыё-відэа, я думаю, што гэта наступны год. У наступным годзе мы пабачым паўнавартасныя сервісы, якія будуць музыку генераваць. Ну, музыку ўжо зараз відэо на самом рэч генеруе, але пакуль што не онлайн, не ў рэал-тайме. Наступным годзе это ўсё будзе ўжо ў рэал-тайме генеравацца. Можа нават кіно. Ну, можа кіно і не, але мультыплікацыя, хутчэй за ўсё так. Самая апошняя галіна, якая пакуль не раздуплілася, як па мне, гэта тыя людзі, якія распрацоўваюць, ведаеш, розныя плагіны для гуку, тыя, хто распрацоўвае, запісвае сэмплы. О, я вельмі далёка ад гэтага, насамрэч. Яны просто, ведаеш, яны там не вельмі... Ёсць распрацоўкі пэўныя, але не сказаць, што яны такія, вось, якія цябе вельмі моцна... просто неяк уводзілі вось у гэты стан таму што, ну вось, напрыклад, існуе сервіс BandLab, у які можна закінуць зараз свой трек, і ён табе яго адмасцерыць. Вось, і адмасцерыць, ну, на ўзроўні, як, ну, просто звычайны мастеринг. То бок, калі табе не трэба чагосьці звышнатуральнага, цалкам норм, я табе так скажу. Вось, і ён цалкам бясплатны. Ты просто заходишь на сайт, закидываешь, и он тебе мастерит за, можа, секунд 15. И он тебе назад выплевывае вавку у нормальном битрейте, и ты з ім далі, я не ведаю, там, калі ты написал простенький трек, ці, напрыклад, яго згенерыў, ты же можешь просто зайсці туда, отмастерить яго додаткова, и потом пайсці на любы агрэгатор и запампаваць его умоўну ў Spotify. Тебе нічога не перашкаджае. То бок, далі... Ну, галоўнае, каб там ватермаркаў ніякіх не было. Ну, я вось, дарэчы, я не ведаю, як зараз гэта працуе, таму што я не выкладаў нічога. У мяне ёсць некалькі прыкладаў таго, калі ў мяне не спадабалася тое, што зрабіў штучны інтэлект, таму што я калісьці угарэў, і я просто зрабіў, вось ведаеш, вольны хор з эпічным аркестрам, вось, Ой, забіраеш у дзіві хлеб. Да, з песні пра Бафамета, вось. І я просто, тыпу, она запампавана ў мяне mp3-шку ў Telegram, і я магу час ад часу яе паслухаць. Вось я з задавальненнем бы загрузіў гэта на пляцоўкі, просто каб паказаць, што гэта такое. Але я вось не ўпэўнены, што агрэгатары на дадзены момант такое пропускаюць, таму што там жа хутчэй за ўсё існуюць гэтыя аўдыётэгі, якія мы не чуем, але яны распазнаюцца неяк. Ну, дарэчы, з гэтымі тегамі, з усімі гэтымі ліцэнзіямі на графіку, на аўдыо пакуль што вельмі складана. Там, нават калі ты баішся, што на вавке твоей ёсць нейкія тегі, ты просто перегенеруеш гэтую вавку і можаш не паріцца. Але ідзе ў гэты накірунак працы. Нават Adobe выкаціў новую штуку, ноу-хау называецца. Яны там дэтэкцяць і згенереныя відосы, згенереныя выявы нейкім чынам цікавым. Кантраляваць, ўсё жадаюць кантраляваць. Да, я думаю, што дзесьці праз годзік мы ўжо цалкам не будзем... Тэксты мы ўжо не разумеем, згенераваныя ці не, таму што ён можа... Ну, там у мяне быў вопыт, я просто вельмі шмат незвязаных паміж сабой фактаў просто перабудоўваў у лонгрид праз чат GPT, праз, я не ведаю, у мяне было там 3 ітэрацыі правак, і пасля гэтага тэкст атрымаўся цалкам чытабельны, вельмі-вельмі, ну, клёвы, мне ён спадабаўся. Да, типу, якая разница? Ну, згенеравана, не згенеравана, якая каму розніца ўжо зараз? Там год таму яшчэ падавалася, што
ну нейкая ёсць нейкі гэты сэнс у гэтым ёсць, каб адрозніваць згенераванае ад незгенераванага. Сёння, ну шчыра кажучы, неяк уже і розніцы няма. Калі тэкст згенераваны, яго ўсё роўна за супервайзіў чалавек прагледзеў. Але ж яны ўсе абвучаюцца на тым, што стваралі людзі. Вось, напрыклад, вось уже не. Зараз чому? так. Но вось на прыкладзе кода вось існуе вось гэта, і не памятаю, як называецца сайт, на якім там праграмісты задавалі пытанні і атрымлівалі Stack Overflow. Вось, ён умоўна навучаўся на Stack Overflow. У яго была куча задач, і ён глядзеў, як іх людзі вырашалі. Вось, тэхналогіі ідуць далей. Ці не спатрэбіцца яму умоўна новая версія Stack Overflow, каб на ёй таксама абвучыцца і быць разумней. А людзі праз тое, што пачалі карыстацца штучным інтэлектам, яны ўжо на Stack Overflow не задаюць пытання. Ну, яны задаюць пытанні ў другіх месцах. І... Не, ну я разумею, што ў іншых месцах, але ну, ці не стане гэтых пытанняў нашмат меней і тыпу, можа, закон гэтага мы запаволімся крышачку. Таму што вось контента там для же нічога мала. новага не з'яўляецца. Як скампанаваць словы праграмерскія ў працуючую праграму, ёсць не так шмат варыянтаў кампаноўкі гэтых словаў. Скажем, калі нейрасетка умее правільна генераваць код, то ёй цалкам да дупы гэта код для мабільнай аплікацыі, якую яна бачыла ці не бачыла. Яна умее праграмаваць, яна ведае, што такое аплікацыя, ты апісваеш, як яна павінна працаваць, яна сама дадумаецца. Нейрасетка гэта не пра тое, што яна можа рабіць толькі тое, што бачыла, яна можа рабіць усё тое, што і не бачыла таксама, яна таксама думае. Другая справа, што калі ў нас там новыя словы з'яўляецца новая інфармацыя, якую трэба ўлічваць, напрыклад, там мова праграмавання змянілася і з'явіліся ў мове праграмавання новыя каманды. Вось гэтаму трэба будзе давучаць. Але яны давучаюцца, яны там раз на месяц давучаюцца гэтай чаты GPT на новых дадзеных. Тут праблемы няма. Ёй не абавязкова бачыць, як робіцца канкрэтная задача, каб яе зрабіць. Ёй трэба ведаць алфавіт, а апавяданне яна ўжо будзе сама прыдумляць. Ну да, гэта, канешне, калі ты пачынаеш думаць аб тым, як працуе гэта... Просто гэта ж з'явілася ўсё праз Т9. Вельмі груба кажучы... Не, Т9 гэта алгарытм, а нейрасеткі гэта не алгарытм. Не, я кажу, што гэта спачатку было вельмі падобна. То бок у нас быў алгарытм, які думаў, якія слова выкідваць наступнымі. То бок, як мне здаецца, гэтая ідэя і існуе тое, што штучны інтэлект зараз разумее, ён просто, калі раней ён разумеў там 2 слова назад, то зараз ён разумее 20 000 слоў назад. Ведаеш, гэта вельмі простае. Калі б все так проста было, што ён просто там генеруе наступную літару, наступны токен, наступныя 20 000 слоў, то ніхто б не рабіў навуковай працы, потому як гэта насамрэч працуе. Гэта вельмі простае тлумачэнне, што ён прадказвае наступны токен. Насамрэч, гэта як сказаць, што мы, калі размаўляем з табой, мы все, што робім, гэта прадказваем наступнае наша слово, але ж насамрэч не так. Ну да, мы ўлічваем кантэкст заўжды. І кантэкст, і як там нашыя мыслі гэтыя фарміруюцца, думкі, незразумела. Тое ж самае ў нейрасеткі. Нейрасетка, якая на тэксце была натрэніраваная, можа табе выдатна мапы маляваць. Ну, тыпу, яна чытала тэкст, але там ты можаш папрасіць яе пастроіць табе мапу, не ведаю, з Вільнюса да Вроцлава, з усімі гарадамі, праз якія трэба праехаць, яна гэта табе раскажа. Яна наўрад ці дзе-то пра гэта чытала, але яна, то бок у яе, у сеткі, якая тэкст толькі вучылася прынимаць, у яе ёсць насамрэч і разуменне міра нашага, разуменне 3D-прасторы. Гэта не проста прадказанне. З кропкі гледжання механічнай гэта прадказанне, але з кропкі гледжання таго, што адбываецца насамрэч, гэта шмат больш складаны працэс. Да, зразумела тое, што ніхера не зразумела, вось. Ну так. Як наконт таго, што там Тэсла за сёння былі навіны, што яны там пабудавалі велічэзны сабе гэты дата-цэнтр, які там трэба было будаваць 400 год, яны яго пабудавалі за 4 хвіліны, як заўжды Ілон Маск гэта робіць. Вось, што адбываецца са штучным інтэлектам Ілона Маска? Зараз нельга сказаць, што это тэслаўскі или там не тэслаўскі, іксовы, гэта просто вось грок, мне здаецца, ён так называецца, калі я не блытаю. Што гэта ўвогуле? Я вось туды зусім не капаў. Вядома, гэта што феномен. Феномен? Ну, Маск дупалас. Я спадзяюся, з гэтым... Факт. Так, толькі фанбоі Маска будуць з гэтым спрачацца. Але дупалас
вельмі таленавіты. 155 у яго IQ, як кажуць, яно адчуваецца. У яго была ён прыйшоў, купіў гэты твітер, узяў гэты твітер і пачаў на ім трэніраваць лінгвістычную мадэль Грок. Выкаціў першую версію, все поржалі. Ну, таму што к таму моманту ўжо былі GPT-4 вельмі моцна, ён выкаціў мадэль, якая працавала хужэй, чым маі лакальныя на ноутбуцы. Все за яго ржалі, ён такі кажа: окей, вы з мяне ржэце, я зараз пабудую самую здаравенны дата-цэнтр у свеце і на ім навучу другую мадэль. І пакуль вы будете адупляць таго, што адбылося, я пабудую яшчэ большы дата-цэнтр і навучу Грока 3. Ну, мы над ним ржалі, а ён взяў пабудаваў самы моцны дата-цэнтр і пабудаваў яго роўна у тэрмін, што на Маска вельмі не падобна, таму што ён калі нешта абяцае, то гэта... Мы памятаем, што Кібертрак да сіх свабодна не прадаецца. Ну так, ці таксі, які ён абяцаў нам мільён таксі тэслаўскіх без кіроўцаў у 2017 годзе. Але са штучным інтэлектам ён вось до конца лета, осені лета паабяцаў другую версію Грока і дата-цэнтр буйнейшы, ён гэта зрабіў. Все вельмі здзівіліся, таму што Грок другі, ён зараз даступны ў Твіттеры па падпісцы прэміум і прэміум плюс. Ён не дрэнны. Яшчэ не нагода, каб набываць падпіску ў Твіттеры. Ну, у мяне яна ёсць, толькі праз тое, што мне трэба ведаць, што там з Грокам. Таму мяне Грок другі вельмі здзівіў. Да таго ж Маск яго робіць больш нецэнзураваным, чым все астатняе. Грок можа і цыцкі намаляваць, і пра коктейль, ну так, і пра коктейль Молотова адказаць. Але все роўна там ёсць абмежаванні. Як выпіліцца, ён тебе не распавядзе. І чаму Трамп дупалас, напэўна, таксама. Вось. Але ўсе здзівіліся, таму што ён вельмі хутка пабудаваў гэты дата-цэнтр. Там па нейкіх падліках гэты дата-цэнтр павінен быў будавацца мінімум 2 гады, ён яго пабудаваў за 3 месяцы. Як гэта атрымалася, невядома. Я табе адкажу, з гаўна і палак, судзячы па ўсяму. Ну, улічваючы, што гэты дата-цэнтр такі зрабіў сваю працу і навучыў Грока 2, то гэта вельмі такія трывалыя гаўной палкі былі. Ну, мы не ведаем, што скрыпляла гаўной палкі просто, разумееш? Працоўнікі Маска яшчэ са SpaceX і з Теслы, яны навучаныя да кранчаў, яны навучаны да звышурочных, да працы пастаяннай, то бок яны такія, яны кітайскага тыпу. Калі табе трэба паказаць вынік, ты будзеш працаваць 28 гадзін у суткі, 8 дней на тыдзень. І Маск гэта, ну, ён гэтага патрабуе. Ён за гэта плаціць, ён гэта патрабуе, ён за гэта плаціць. Таму падаецца, што просто закранчылі. Вельмі цікава паглядзець, што будзе з Грокам 3, бо ён будуе, ці ўжо нават пабудаваў, напэўна, невядома пакуль што, але ён будуе наступны самы вялікі дата-цэнтр. Ну, каб ты разумеў, насколькі гэта вялікія дата-цэнтры, там натуральна, каб яго запытаць, патрэбна невялічкая атамная станцыя. Типу, гэта вельмі здаравенна. Гэта там такія мощнасці. Як сёння мы зразумелі, атамная станцыя для іх не праблема. Ну, яны каштуюць больш, чым ВВП Беларусі за год. Ну, типу, гэта ўжо ізі. І у яго ёсць амбіцыі выйсці наперад, стаць самым першым распрацоўшчыкам гэтых LLM-ак. Ігрок 3 можа стаць, напэўна, там чымсьці лепей, што лепей, чым O1 ад GPT. Таму верым, магчыма. Бо ён вельмі шмат грошай туды ўкладвае. Мы ведаем, у Маска ёсць такая рыса, калі яму нешта хочацца, ён туды будзе ўкладаць усе грошы нафіг. Ён знойдзе інвестараў, ну, бляха, ён знайшоў інвестараў, каб ракеты будаваць, якія зараз ось так прыземляюцца, якія ніхто не верыў. Ён умее грошы шукаць. Таму Маск такая фенаменальная, канешне, фігура, нягледзячы на тое, што да яго можна па-рознаму ставіцца. Ён, калі вельмі нечым гарыць, ён сваіх мэтаў дасягае, са штучным інтэлектам ён з разряду комікаў зараз пераходзіць у разрад вельмі сур'ёзных гульцоў, скажем так. Цікава. Ну, просто Маск яшчэ адзін такі персанаж, які спачатку быў сіламі добра, вось, а ў выніку просто ператварыўся ў нейкую пашвару. Таму што цалкам незразумела, у чалавека ёсць усе сілы, каб і проста і магутнасці кампаніі яго дапамагаюць будаваць амаль усё, што заўгодна.
чалавек распрацоўвае ракеты касмічныя і распрацаваў інтэрнэт, які працуе з космасу і каштуе пры гэтым недахулярд грошай. $100 на подпіска, 120 на месяц. Вось. Я ўчора глядзеў. І фішка ў тым, ты ж застаў сеткі нулевых, тыпу, я не ведаю, тыпу, ці была ў тебя лакальная сетка, але калі там лакальная сетка была даволі вялікая, яны маглі пачаць, там, ператварались у невялічкіх правайдераў і закупалі гэты інтэрнэт, і былі же, усе ж маралі пра той самы спутнікавы інтэрнэт, які адкрывае сайты за секунду, і відэа можна глядзець, і парнуха грузіцца у тебе там у прамым часе. Вось. А у чалавека вось сапраўдны спутнікавы інтэрнэт, пра які мы марылі тады. Там все шмат круцейшае. Вось у мяне быў сябра і ёсць сябра, які працаваў у Станькава на Цупец, цэнтры кіравання палётамі нашага спутніка Белінтерсат. Мы з ім нават інтэрв'ю рабілі, Косцік, і гэта інтэрв'ю мы рабілі ў 20-м годзе ці 21-м, я не памятаю. Ён зараз датрэшыў, з'ехаў у Грузію, дата-сайентыст, але тады мы рабілі інтэрв'ю, ён распавядаў, што самы круты інтэрнэт, які зараз можа быць спутнікавы, гэта кропка-кропка, калі ты набываеш у іх, напрыклад, антэну, і з гэтай антэны з'язджаеш у горы, і з гор з гэтай антэны можаш да шырокапалоснага інтэрнэту даступіцца. І гэта каштавала, тыпу, там, $600-700 на дзень. Ох, ніхера сабе. І гэта была самая-самая передавая тэхналогія 5 гадоў таму. У мінулым месяцы Маск паказаў сваю новую талерку, я не памятаю, як называецца, але яна памерам з мой MacBook, і ты яе можаш пакласці ў партфель, і у любой кропцы мира просто я паставіць там недзе на землю, і праз хвіліну яна табе будзе даваць шырокапалосны доступ да інтэрнэту. І каштуе гэта $160 на месяц. Не ў любой кропцы мира, у Расіі не працуе. Гэта нас гэта нармалёва. Нам... але цалкам, у любых пердзях маецца на ўвазе там горы, не горы. Я думаю, што нават на хаду хутка можна будзе гэтай антэны просто на рюкзак павесці, на хаду гэты інтэрнэт маць. То бок гэта нейкія касмічныя тэхналогіі ад гэтага чалавека, нам сёння даступны, яны даступны не за касмічныя грошы. $160 гэта шмат, але, напрыклад, калі вы група турыстаў, у вас 15 чалавек, вам патрэбна з сабой інтэрнэт на Эверест, то што такое $160? Скинулись по $10, у вас шыкоўны інтэрнэт на ўвесь час пребывання. Таму, так, ён... Але тое, што ён пачварны такі, я не ведаю, як это ўспрымаць насамрэч. Таму што... ці застаўся прыклад чалавека, які не замазаўся ў гаўне? Вось такіх буйных. Там ніяк. Ты ў любым выпадку, калі будуеш нейкія вялікія рэчы, ты вымушаны як мінімум ісці, у цябе няма сяброў, у цябе просто ёсць партнёры, з якімі ты там працуеш, і табе, мне здаецца, хутчэй за ўсё не важна просто наколькі там, які гэты партнёр, які у яго там, не ведаю, погляды на жыццё. Ты просто, у цябе ёсць магчымасці, ты просто нешта робіш. Вось і ўсё. Але ведаеш, во што Маск ператварыўся, во што я не верю, што ён ператворыцца, вось часткова. Калісьці, калі Марвел толькі пачынаўся, ён жа пачынаўся з жалезнага чалавека. Так. Я маю на ўвазе кінасусвет. Жалезнага чалавека малявалі з Маска. Там часткова, таму што па коміксах, в прынцыпе, гэта і Генры Форд, і тыпу гэта кожны я маю на ўвазе кінасусвеце архетыпам быў Маск, пра гэта казалі. Пры тым, што на той момант Маск быў слаўны чым? Ён будаваў ужо ракеты, пачынаў будаваць, ён будаваў сонечныя панелі, ён распрацоўваў там місію на Марс. І быў дастаткова такім пазітыўным персонажам, але цалкам пра яго тады яшчэ мала хто ведаў. І ён не быў карацей, жалезны чалавек перарос яго. Ты такі глядзіш жалезны чалавек, кажаш, хто, Маск? А зараз ён робіць такія шоу, што ты такі глядзіш, такі, гэта жалезны чалавек з вот-іфа, калі жалезны чалавек троху паехаў, але гэта жалезны чалавек. А цяпер глядзі, жалезны чалавек Тоні Старк распрацаваў штучны інтэлект. Вось, адзін з самых наймацнейшых. Вось, і пасля гэтага ператварыўся ў злодзея. І зараз ён же доктор Дум. Ты хорош. Вось цікавая думка таксама. Во што гэта ўвогуле можа ператварыцца на дадзены момант. Ты бачыў гэтую канферэнцыю, якую Маск замуціў тыдзень таму ці два?
Не, я нават могу сказаць, што я не ведаю, якая канферэнцыя, гэта не патрапляе Тесла зрабіла канферэнцыю пад калі ён назвай... сеў за машыну без руля? Так. Да, там вельмі цікавая гісторыя. Канферэнцыя называлась V, Коска Robots, по аналогии с I, Коска Robots. Это знаменитая книга, так, Айзека Азимова. И он на этой конференции показал такси и автобусы беспилотные цалком, нават без органов кіравання, без стырна, без педаляў. И он сказал, что гэтые такси к 27 году уже будут ездить по Нью-Йорку. Не будут. Ну, там кажут, что он вельмі упэўнены ў тым, что Трамп стане президентом, и Трамп дапаможа ему лоббировать новые законы, каб гэтые такси смогли ездить. Потому что full driving assistant, ассистент самакіравання машинай, и он уже хутчэй за ўсё ёсць. Потому что ёсць такси Waymo у Амерыцы, якое без водителя ўжо год як катае, и катае нормально. Ну так, я не ведаю, ты сядзеў за рулем Тесла з аўтакіраваннем. Яно працуе, ну тыпу, гэта, канешне, ўспрымаецца як вельмі моцна прамацаваны рэжым, божухна, як ён клічыцца, вылецела з башкі. Мне так само. Круиз-кантроль. Круиз-кантроль, да, гэта вельмі моцна прамацаваны круиз-кантроль, але круиз-кантроль, які цалкам разумее ўжо ўсё, што адбываецца на дарозе. Ну, а ты ведаеш Waymo кампанія такая ёсць? Не, я не ведаю. Waymo — гэта нью-йоркская кампанія по предоставлению беспилотных такси. Яны ўжо год працуюць. Я зараз боюсь памыліцца, ці то ў Нью-Йорку, ці то ў якімсьці другім горадзе, але гэта цалкам беспілотны таксі, у якіх ёсць аплікацыя, ты вызываеш, да тебе прыязджае таксі без водителя, без нікога. Там ёсць руль і педалі, але нікога ў тачцы няма. Ты садзішся на планшеце, выбіраеш, куды ехаць, і едзеш. І гэта ўжо год існуе. Гэта сервіс не супер дарагі. Таму да сістэмы аўтапілатавання ўжо зусім мала засталося. Яшчэ адна нечаканая галіна, якая здымае з сабе карону, гэта кіроўца аўтамабіляў. Ну так. І што цікава, ён настаяў на тым, каб на гэтай канферэнцыі былі яго робаты Оптимуса. У яго ёсць такія робаты, з якіх яшчэ ўсе ржалі у пачатку года, таму што калі ён іх прэзентаваў, там насамрэч чалавек быў, аніматар, які гэтага робата паказваў. Робот і ось там цікавая гісторыя. Маск настолькі павёрнуты на Айзеке Азімове, што ён гэтую канферэнцыю зрабіў у гэтай стылістыцы. Яго таксі і аўтобусы падобныя да таксі аўтобусаў, якія былі ў Я-роботе. Ён усю гэтую канферэнцыю правёў на здымачнай студыі Warner Brothers'аў. Ён яе арендаваў. І ён за 3 тыдні да канферэнцыі, калі ему сказалі, што слухай, ну Оптимусаў не будзе на канферэнцыі, ты ж не прасіў? Ён збянтэжыўся і сказаў, як так? Як так? Роботы павінны быць. Ну, простое, што Айзека Азімова роботы. І інжынеры за 3 тыдня пытались, намагаліся зразумець, як гэтых Оптимусаў туды прывесці. У выніку яны зрабілі інтэрфейс. Карацей, роботаў прывезлі, і роботамі выдалі, накіравалі людзі. І гэтыя роботы разлівалі алкаголь, танцавалі, адхадзілі з людзьмі размаўляць. Ты просто пабач. Журналюгі разнеслі гэтую навіну з той коробкі гледжання, што ха-ха-ха-ха, Маск прывёў роботаў, якімі кіруюць людзі. А я на гэта гляджу і думаю, тут жалезка, якая кіруецца выдалена аператарамі, якая табе, налівае выпівку і, працуе, то бок жалезны чалавек, вось ён. Пакуль што ў яго мазгі ў чалавека выдалена, но жалезка ўжо распрацована. Яна можа хадзіць, яна можа з табой здаровацца, яна можа табе колу прынесці, пасуду памыць, нейкі цяжкі прадмет прынесці. Я ад гэтага ачмуряў прям. Ну да, і там же хвіліны застаюцца да таго моманту, калі штучны інтэлект просто навучыцца гэтым кіраваць. Ну так, яны гэтых Оптимусаў зараз таксама вельмі прапампоўваюць. Я думаю, што ў наступным годзе яны ўжо будуць намагацца гэта ўсё прадаваць кастамерам, звычайным людзям. Бо ён там абмовіўся словам, што гэта таксі і роботы таксама будуць каштаваць $10,000, не сотні, а гэта пад'ёмныя кошты. Я яшчэ вельмі моцна чакаю розныя гэтыя, ведаеш, хатнія дапаможнікі, разумныя калонкі, якія будуць працаваць са штучным інтэлектам, таму што яны ўжо будуць улічваць кантэкст, з імі можна размаўляць. Лёха, хер з імі, з калонкамі. За год у нас развілася цэлая галіна роботатэхнікі з мазгамі. Робота дадому можна будзе набыць. Ужо іх набываюць. У кітайцаў ўжо за $16,000 прадаюць роботаў 1,50 м, якія могуць там ці то пасуду мыць, ці то нешта на кухні рабіць. Тыпу, за год гэта... Просто каб разумець, 2 гады таму роботатэхніка, гэта, калі ты хочаш гуманоіднага робота пабудаваць, гэта $мільёны і гэта там 1000 людзей, якія працуюць над гэтым роботам. Цікава, зараз што там з Boston Dynamics?
зараз гэта стартап, які ідзе на GitHub, пампуе open-source напрацоўкі, і ў 50 чалавек за 3 месяцы збірае прататып, які можа табе пасуду мыць дома. Окей, бляха, жах які. Трындзец. Магчыма, ты глядзеў фільм Blade Runner 2049, які таксама зняў Дэні Вільнёў. Вось, і там вось сюжэтная лінія ж з тым, што ў яго дома жонка, штучны інтэлект, вось, які таксама там крыху выйшаў з-пад кантролю, але да. Мне гэта ўсё, вось пасля гэтага падкаста мне вельмі хочацца паглядзець фільм, ёсць выдатны божух на про 200-гадовый чалавек, мне здаецца, так і называецца. Так, гэта з акторам, які памёр. Да, які сваю дачку назваў Зельдай, дарэчы. Я не памятаю яго імя. Вось, і там же вось гэты момант, калі у звычайнага вось гэтага робота заявілася самасвядомасць, і вось по-любому ж такая сітуацыя адбудзецца цяпер рана ці позна. Но, ведаеш, нам все гэтыя фільмы падавалі, як быццам гэта роботы, нейкае ўвасабленне фізычнае набывае самасвядомасць. А зараз, калі ты глядзіш на як гэта ўсё развіваецца, у тебе з аднаго боку развіваюцца нейрасеткі, з другого боку развіваецца навес на нейрасеткі ў выглядзе роботаў. Засталося толькі іх змежыць разам, усунуць у фізычную абалочку гэтага робота, гэтую нейрасетку, і у тебе з'явяцца тыя самыя роботы з гэтых фільмаў. І тут ты разумееш, што самасвядомасць з'явіцца не ў робота, а ў нейрасеткі. То бок, у кіно ты думаў, што вось гэты прыгожы робот гуманоідны, ён як бы чалавек, таму што ён гуманоідны, у яго ёсць самасвядомасць. А зараз ты разумееш, што самасвядомасць з'явіцца ў нейкай сеткі, якая працуе на базе мільённых сервероў па ўсяму свеце, а робот гэта проста вопратка для яе. І у мяне на гэтым фоне часам нават башка злетае, бо, можа быць, мы таксама нейкія, там, ведаеш, у нас самасазнанне недзе там в облачцы лётае, у новасфере, а вось гэта ўсё, гэта просто вопратка. Нечакана. Я нават не курыў. Дэн Сімонс напісаў 4 кнігі «Гіперыён». Я, дарэчы, прачытаў усе нарэшце. Ахуенныя кнігі. Вось, усім вельмі моцна раю. «Гіперыён» гэта, мне здаецца, адно з найлепшага, што адбылася з навуковай фантастыкай. Я ж другога разу, я ж спачатку прачытаў першую кнігу, мне вельмі не спадабалася, а потым мне ўсе яе раілі, я ў выніку праслухаў усе 4 кнігі вельмі ў захапленні вялікім. Я могу так сказаць, што я раз на год «Гіперыён» перачытываю. «Гіперыён» і «Хронікі Амбера». Вот гэта две серыі, я заўжды перачытваю. І кожны раз нешта новае усведамляю. І там же вось якраз таки быў прыклад таго, што вось увесь ІІ, ён проста абмежаваны, і там існуе проста прастора, дзе існуе толькі штучны інтэлект. Іх там вельмі шмат розных. І вось там якраз таки такая ж тэма, што падобны штучны інтэлект быў заліты ў андроіда і Кіц, ты самы. Кіц, так. Да, галоўны герой, дарэчы. Да, вось. І вось таксама свядомасць з'явілася не ў робота, але свядомасць у робота потым прыйшла. Бачыш, там гэта было простое, што працягваць, наколькі я памятаю, я ўжо запамятаў, там же было тое, што штучны інтэлект, ён быў дрэнны, насамрэч, так без спойлераў. І ён рабіў, скажем так, дрэнна, калі ён... Ладно, гэтая мысль нешта не аформілася. Як не заспойлерыць вось самы такі моцны цыміс пры гэтым. Ну так, не трэба. Окей, ладно. Это не ты выпадак, калі гэта фільм, яго можна пайсці паглядзець за 1,5 гадзіны, канешне. «Гіперыён», мне здаецца, там, тыпу, гадзін 90 трэба гэтай кнігі. Ну, там, каб уцяміць, так, гэта трэба, як мінімум, серыял які-небудзь рабіць, такі на сезону 20. А вельмі хочуць, і, тыпу, яны, вельмі шмат чутак з'яўляецца, мне здаецца, амаль кожны год, што нехта спрабуе набыць правы, ці нехта спрабуе знайсці каст на гэта ўсё. Калі гэта не будзе такім жа якасным, як заснаванне ад Apple, то нават не давайце, не паказвайце мне гэта. Зноў-такі, гэта тая ж гісторыя, што адбывалася з «Дзюнай» Дэні Вільнёва. Таму што «Дзюну» хацелі экранізаваць дагэтуль 3 разы. Першая экранізацыя не атрымалася, потым быў серыял,
Сериал был недрэнным, не, дарэчы. потым была гэта Ці не сериал, гэта быў фильм быў 80, я не памятаю, ці 90. Ён не адзін быў, там, напэўна, трилогія была, ці не? Не-не-не, ён быў адзін. Там, дзе галоўную ролю граў гэты хлопец са стриптизерш. З Твин Піксу. Ну, з Твин Піксу, так само. Окей, да. Вось, і хто што любіць, да. Вось. І рэжысёр, дарэчы, адзін. І фішка ў тым, што... А потым яшчэ серыял «Дзеці Дзюны», які, ну, у прынцыпе, не такі херовы. І вось тое, што Дэні Вільнёў зрабіў, гэта просто, ведаеш, зоркі сышліся у тым плане, што знайшліся і грошы, і знайшоўся каст ідэальны для гэтага серыяла. Таму што калі там, напрыклад, убраць сцэнарную каманду ці там змяніць аўдыёвізуальную каманду, то ўжо Дзюна не будзе так моцна граць, як она грае зараз. Так. Ну, але я б паглядзеў на Шрайка жанчыну, напрыклад. Чорнаскурую. Так. Да. Мне правда цікава, як яны ідзеяную там 6-метровую жанчыну знайдуць. Ці колькі там, ці 16-метровая, я не памятаю, колькі Шрайк. Што-нибудь придумаюць. Шрайк же быў аграменны просто. Вось. Ну ладно, мне просто падмывае перайсці ўжо на спойлеры. Кароч, ты ж на «Цёмны лёс» шукаў, ну там Міша у тебя быў, распавядаў про Warhammer. Конечно, 5 выпускаў зрабілі про Ваху. Яшчэ 3 зараз выйдуць, але ўжо не з Мішай, про Fantasy Battle. Ужо заліў, ужо запампаваў, ужо... Окей. Пакліч каго-небудзь на Гіперыён. Слухай, я хочу, у меня ёсць у спіску пажадання з кім-нибудь паразмаўляць пра Гіперыён, але гэта складана. Насамрэч, маі вось гэтыя выпускі пра фантастыку яны не моцна заходзяць і не ведаю, не хапаю мне зараз я з такім задавальненнем глядзеў, я з задавальненнем глядзеў «Колу часу», таму што я вельмі моцна яе люблю. З «Кола часа» пашчасціла, што чалавек вельмі вялікі фанат знайшоўся. Так, і прычым я не ведаю, колькі год ён гэтаму узахапляецца ўсім. Вельмі моцна чакаю і «Дзюну», і вельмі моцна чакаю Apple зараз, мне здаецца, стварае такія цудоўныя рэчы, тыпу, вось яны вырашылі не ісці па шляху Netflix, а вырашылі просто за дахіра грошай ствараць якасна. І там же зараз і гэта задача 3 цел ці 6 цел, я ўжо не памятаю. 3. Да, я вось усё хачу яго паглядзець, я яго спампаваў, ён заліт у мяне на Oculus. Ну, чалавеку, я табе так скажу, чалавеку, які чытаў усе кнігі, Apple-овская адаптацыя глядзіцца вельмі цяжка. Яна вельмі бессэнсоўная, там шмат чаго не зразумела, шмат чаго перароблена. Мяне такія адчуванні ад выдмы час ад часу. Калі ты хочаш паглядзець задачу 3 цел, і табе не моцна будзе замінаць тое, што спецэфекты всратыя, то паглядзі кітайскую версію. Там 30 з чым-то серый, але яны вельмі набліжаны па вайбам да кніг і прям вельмі перадаюць гісторыю добра. І, ну, карацей, шмат больш якасней, чым то, што ў Netflix. У Netflix прыгожая галоўная гераіня, прыгожая графіка і цалкам змянёны сюжэт, так скажу. Да. Як лёгка просто перайсці з тэмы на тэму, калі вось ты размаўляеш зараз пра штучны інтэлект, які ён зараз, і просто так вот навуковая фантастыка. Ну, гэта ж фантастыка, і вельмі плаўны пераход, таму што вось мне здаецца, асабліва гэта з намі і адбываецца. Калі хто-небудзь чытаў і вельмі вялікі фанат Гіперіёна, Эндэміёна, калі ласка, напішыце, я з задавальненнем бы зрабіў выпускаў, ну, напэўна, па кожнай кніжцы па аднаму. Ты чытаў? Ты чытаў, блин, конечно. Я познаёміўся з гэтымі кнігамі. Чакай, мы з табой ўжо дамовіліся на хронікі Эмбера. Ну, добра. Я падрыхтую, там реально 5 выпускаў будзе. Ну, я хронікі Эмбера ўвогуле не чытаў, таму я буду прям слухаць вось так з распушченымі вушамі. Да, я паспрабую падрыхтавацца, каб вось просто кожны кавалак, таму што, чувак, я чытаў не толькі хронікі Эмбера, я яшчэ чытаў хронікі Бетанкура. Роджер Бетанкур — гэта пісьменнік, які на напрацованых дневніках, дзённіках вось Роджера Жалязнага стварыў прыквел да гэтага ўсяго. О, клас. Ён херова адаптаваны ў плане сюжэта, таму што там, ну, бачна, што ён спрабуе быць Роджерам Жалязны, а Роджер Жалязны толькі адзін існуе. Вось. Ну, пакуль мы не навучылі штучны інтэлект, канешне, быць Роджерам Жалязным. Але гэта дае вельмі шмат проста іншых поглядаў на гэты мір.
І калі сам ну, тыпу, сам же сусвет у гэтых кнігах ён базуецца вакол парадка і вакол хаоса. І калі ты і тыпу яны вельмі незвычайна апісаны, то бок парадак гэта не толькі тое, што існуе гравітацыя, а парадак гэта тое, напрыклад, як можа цечь час. Гэта тое, як можа як у парадке можна, напрыклад, знайсці месца, дзе ты можаш дыхаць пад вадой. То бок здаецца, што там не можа быць парадка, але ён там існуе. Ці ён існуе як горад, які існуе толькі тады, калі свеціць луна. Вось. Я думаю, что «Хроники Амбера» это будет наступная трилогия, ці не трилогия? 10 книг, чувак. 10 книг, окей. Наступные книги, якія я буду слухаць, потому что да, ты не першы, хто мне раіць. І 4 кнігі яшчэ ад Бетанкура, але я іх раю, ну ведаеш, толькі тады, калі ты вельмі захапішся. Калі табе трэба аўдыёверсію, я табе пасля падкасту просто закіну. Да, ёсць просто у «Хронік Амбера» ёсць велічэзная праблема. Там ёсць некалькі перакладаў, і вось ёсць ну реально недарэчныя, у якіх ну всрата ўсё, і просто ну там частка магіі гэтага сусвета, яна просто губляецца банальна праз тое, што там чувак тое, што называецца ну там ігральнымі картамі звычайна называецца ў перакладзе на расійскую козырі. Вось, і, да, і там вельмі шмат такого, што яны імя бренда лакалізоўваюць як бранд, то бок даслоўна. Вось. Слухай, а табе не замінае, напрыклад, той же самы «Цёмны лёс» пра літаратуру слухаць праз тое, што ты спойлериш сабе ўсё, таму што мы ж прям сюжэт пераказваем. Не, я вот, чувак, я ніколі не хацеў глядзець 300 відосаў па сусвету Вархаммера, і для мяне канцэнтравана 10 гадзін гэта вось працоўны тыдзень, ты час ад часу вырубаеш і слухаеш, табе нармальна. Бо ёсць такі падкаст, называецца «Худа не было», можа ты чуў? Гэта хлопцы, там палова беларусаў, палова расейцаў, яны робяць абзоры на кнігі на расійскай мове падкаст і часам на беларускай. Яны часам робяць па-беларуску, калі збіраецца беларускамоўны калектыў. Яны разбіраюць кнігі, якія бралі Хьюга і Небула адначасова прэміі, разбіраюць з самых першых да нашых дзён. Вось зараз они на 70-х годах. Але яны гэта робяць так, яны 15 хвілін пераказваюць, каб не спалерыць, а потым свае ўражанні. Ага. Вось камусьці гэта падабаецца, бо мне прилетае часам фідбэк, тыпу, чувак, вось гэта можна было не распавядаць. Я такі, як гэта можна было не распавядаць, калі я цалкам сюжэт вам распавядаю з госцем. Гэта ж пра тым і прикол. Ну, да, здаецца, калі «Хронікі Амбера» вырашыш усё ж такі рабіць, то там трэба такая граменная плашка, далей будуць толькі спойлеры. Ну, 5 выпускаў зробім. Тебе трэба будзе падрыхтавацца. Ізі. Чувак, я рыхтаваўся да гэтага ўсё жыццё. Ну ўсё, тады з «Хронікамі Амбера» зразумела, Гіперіон можа хто напіша, калі не напішу, то я увогуле думаю, можна рабіць падкаст асобны. Ну, ці ў мяне «Цёмны лёс» просто гэта перетварыцца. Ось зараз будзе 3 серыі пра Warhammer Fantasy Battle, там лічы тое ж самае, што фантастика, это просто фэнтэзі. Потым яшчэ адзін выпуск не звязаны з фантастыкай, а далі ў мяне перакрыжаванне, ці працягваць пра літаратуру рабіць, ці ўвогуле спыняцца. Ці што, я магу параіць добрага чалавека, з якім мы просто кожны раз, калі сустракаемся, мы з ім размаўляем пра розныя... Вось ты глядзеў «Знікнуўшую» Дэвіда Фінчера? Так, канешне, вельмі выдатны фільм. Гэту кнігу напісала Гелен Флін, і у яе, ну вось кожная кніга, там, напрыклад, «Вострыя рэчы», ну гэта просто, гэта мастацтва натуральнае. І прычым гэта напалову дэтэктыў, напалову вельмі такое псіхалагічна моцна ціснушчая на табе штука, таму што тое, што яна робіць, я вось клікаю бытавым жахам. То бок гэта тады, калі не спрабуюць стварыць хорар, як умоўны Стівен Кінг, а спрабуюць стварыць такія рэчы, вось ты чытаеш жыццяапісанне чалавека і разумееш, што калі б ты апынуўся ў ягонай сітуацыі, ты, ну все, пиздец. Ну вось мне здаецца, у мяне б дакладна пацёк бы дах, я б ад'ехаў куды-небудзь у псіхлікарню, а тут чалавек неяк з гэтым змагаецца. Вось, і я вельмі моцна раю прачытаць яшчэ «Вострыя рэчы». Гэта просто это лепш, чым «Знікнуўшая», мне здаецца. Ой, я такое пабаиваюсь, шчыра кажучы, чытаць, бо мне такое, ведаеш, бывае, што прачытаеш нешта. Вось у гэтым праблема яшчэ, разумееш, ты пачынаеш гэта чытаць, і ты не можаш адарвацца банальна. Я недавно нейкі серыял глядзеў, ужо не памятаю які.
Моя typical сітуацыя, дарэчы. Месяца 2 там, але дакладна памятаю, што ў мяне прыкладна на суткі сэнс жыцця згубіўся пасля серыялу. Цікавенька, што за ён. Трэба ўзгадаць, трэба паглядзець нататкі, я пра яго, напэўна, распавядаў. Таму я баюся чытаць штосьці прям вельмі псіхалагічна. Адразу, просто цікава, што ў мяне тут зараз. Я ў асноўным зараз кнігі слухаю, таму што вельмі шмат працоўных гадзін, да, і я яшчэ медленно читаю, не ведаю як ты, я вельмі марудна читаю. Да. Я зараз па штучным інтэлекце читаю кніжку, там прыкладная по праграмаванню, яшчэ на ангельскай, тыпу 50 сторонок за 3 месяца, при тым, што я кожны дзень читаю. І гэта не таму, што я не разумею, я просто сижу, нешта крэслю, там выпісваю. Да. Вось яшчэ ад Гіліан Флін ёсць ахрэненны раман пад назвай «Цёмныя тайны» пра дзяўчыну, у якой родны брат, сатаніст, забіў усю сям'ю, калі ёй было там 6 ці 7 год. І раман пачынаецца з таго, што ў яе сканчаюцца грошы фонда, на які людзі наданацілі 20 год таму, калі яна была маленькая, калі гэта выбухнула на ўсе навіны, і яна вымушана звяртацца ў звычайнае жыццё, калі ўсё жыццё нічога не рабіла, а толькі бухала і займалася селф-хармом. Вось. Блин, жорстка. Да, і вось, канешне, гэтым Гіліан Флін максімальна табе робіць балюча. І прычым там няма ніякіх такіх апісанняў, ну, ведаеш, такого, ну, там няма ніякай жорсткай, там, не ведаю, ну, не апісваюць, як, напрыклад, пакутуе ахвяра. Няма такога. Там, тыпу, гэта бытавуха. Вось мне ў гэтым плане ёсць вельмі выдатная кніга, 2 кнігі, і «Файстэй», і працяг я ўжо не памятаю. Гэта просто максімальна такія літаратура, якую вось звычайна прадаюць у там Белсаюздруку, якую ты набываеш, калі там умоўна там з Магілёва едзеш у Менск, і ты вось едзеш у гэтым поездзе і вось чытаеш гэтую кнігу за 2 талеры, і там вось вельмі простенькая гісторыя пра тое, што была дзяўчына, якая грала на віяланчэлі, был хлопец, які граў на гітары, яны пазнаёміліся, вось адзін у аднаго закахаліся, і раман пачынаецца з таго, што яна патрапляе з сям'ёй у аўтакатастрофу, і пасля гэтага яна патрапляе ў кому, і пры гэтым усё разумее. Вось. І яна чуе тое, што памерлі яеныя бацькі, праз 2 дні яна чуе тое, што памер яе маленькі там 6-7гадовы брат. Вось. І яна разумее, што ёй не трэба заставацца ў гэтым жыцці. Вось. І як бы вось вакол гэтай сітуацыі, і у прынцыпе уся кніга яна адбываецца ў адным памяшканні. То бок вось тая палата медыцынская, дзе яна ляжыць. І час ад часу яна просто флешбэчыцца, каб просто адвлечься ад таго, што яна знаходзіцца ў коме, яна спамінае некаторыя рэчы са свайго жыцця. А час ад часу да яе там, напрыклад, прыходзяць сябры, там нешта з ёй размаўляюць, распавядаюць нейкія навіны, праз якія яна вырашае, далей ёй застацца ці не. Вось. Вось папсовая літаратура, яна на дадзены момант такая, то бок мы вельмі далёка сышлі вось ад гэтай планкі, дзе там ноунейм якісьці, там ты чытаеш пра обаратні, як я памятаю там у дзяцінстве, мне мама адпраўляла ў піянерскі лагер, і яна мне просто набывала, я памятаю, што она мне набывала кнігі Стівена Кінга, але Стівен Кінг такіх раманаў ніколі ў жыцці не пісаў. Вось. Да. Мы, дарэчы, можа, ты не ведаеш, Міша, вось які ў цябе распавядаў пра Вархаммер, мы з ім калісьці таксама спрабавалі рабіць літаратурны падкаст, першы літаратурны. Ну так ты ж мне казаў, што ён з першага літаратурнага. Но Міша задзяўбаўся, ён на 5-й выпуск уже, я ўжо бачу, што ён сядзіць, мы там яшчэ апошні выпуск доўга дамаўляліся, каб па часе зайсціся, у нас не атрымлівалася. І Міша прям выдохнуў на апошнім. Ён не думаў, што мы будзем так доўга гэта рабіць, напэўна. Ён такі чалавек, я яму вось заўжды рэспектую за тое, што за якую бы справу ён не браўся, як бы яму складана не было, ўсё робіць максімальна грунтоўна. Ну так. Ён просто ў жыцці такі заўжды. Калі яму нешта трэба зрабіць, ён 10 разоў усё вывучыць, ён падрыхтуецца, і ён максімальна сканцэнтраваны, у яго максімальна структураваная інфармацыя. Вось, у гэтым плане, канешне, чувак, прям гэта прыклад для мяне, таму што я ў гэтым плане распіздос. Ну не скажу, вон цэлы падкаст выпускаеце, амаль што перыядычна.
Ну так, зараз ва ўсіх, мне здаецца, падкастаў наступіў гэты момант, калі ты ўжо выпусціў там больш за 50 выпускаў, у цябе тыпу такі, зараз можна і прапусціць. Слухай, ну калі мы зусім адайшлі ад штучнага інтэлекту, тады я табе задам крамольнае пытанне. Ну давай. Ці няма ў цябе адчування, што беларускамоўны контент больш нахер нікому не патрэбен? Ёсць, канешне, вядома, тут тыпу засталася, канешне, частка людзей, але ну там калі казаць пра окей, мы ў гэтым годзе зрабілі выпускі, якія цалкам перакрылі ўсё тое, што мы рабілі там апошнія гады, толькі закон таго, што... абсент. Ну да, тыпу яшчэ Мікіта Мелказёрова, Аліна Нагорная таксама, тыпу, да, Аліна нам там столькі трафіку стварыла, што просто гэта вау. І, канешне, зараз мне хочаш прикол, прабач, я ні аднаго з гэтых выпускаў не слухаў. А ведаеш чаму? Ну. Таму што я вельмі вялікі фанат вашых разгонаў на дваіх. Мне прям вось фізычна непрыемна слухаць, калі нейкі чалавек нешта распавядаў о першым гікаўскам, вы просто задаеце пытанне. Вось піпец. Ну, я не ведаю. Я не ведаю, мне падабаецца клікаць гасцей, я думаю, што мы далей гэта будзем рабіць. Не, гэта не простое, што клікайце, канешне, просто я про тое, што вы з Васілём вельмі добрую хімію робіце. З Віталём, не з Васілём. Ты зноў помыліся. Хай сёння будзе Васіль. Хто б казаў, спадар Александр, ну? Ну так, некаторыя да сіх не навучыліся пісаць маё імя, таму. Добра. Што апошняе чытаў? Распавядай, што апошняе слухаў? Ну вось апошні гэта быў Гіперіон. Ну Эндеміон, это было, я вельмі мала зараз насамрэч слухаю кніг. Напэўна, за гэты год з фантастыкі я толькі Гіперіёны праслухаў. Ну мне здаецца, што ўсё, што ты зараз патрабляеш, гэта ўсё пра штучны інтэлект. Таму што я зараз крыху трапіў гэты вадаварот навінавы і у меня зараз 3 працы так-то. 3 працы і яшчэ цёмны лёс і яшчэ ці барада, таму часу на ўсё не хапае. Я просто з'яўляюся латэнтным слухачом AI падкаста. Што азначае латэнтны слухач? Я пераходжу ў тайм-коды і такі, гэта я разумею. Вось, я разумею, навошта яна існуе, і вось я гэта слухаю. Ты рэдкі слухач, які тайм-кодамі ўмее карыстацца. Ты вельмі пракачаны чалавек. Час ад часу, вось у вас ідзе вось першы разгон да таго моманту, як вы пачынаеце спяваць. Мне, дарэчы, наконт гэтага ёсць пытанне. Ты паставіў лашадку? У нас была пытанка недавно. Калі не хочаш, каб мы пелі, ставіш лашадку ў каментарах. Калі хочаш, ставіш мікрафон. Не, спявайце, заебок, мне падабаецца. Окей. Я ў гэтым некую адсылку бачу, ёсць падкаст «Беллит под пиво». Так, ведаю, конечно, 3 дзяўчыны выдатных. Да, і у іх уступ под Deep Purple локалізаваны «Smoke on the Water». О, нормально. Кароч, я з'яўляюся латэнтным слухачом, і для мяне вось усё гэта тое, што вы распавядаеце, я разумею там аграменны пласт інфармацыі, якую я не разумею. Я не разумею просто, колькі часу вы выстачаеце на тое, каб просто разумець гэта ўсё. Нават не разумею, праз якія каналы вы падобныя навіны патрабляеце. Гэта не патрапляе на тыя сервісы, дзе я гляджу. Ну, я так арганізаваў свой быт, што мне 70%, нават 80%, а можа часам 90% працы звязаная непасрэдна з навінамі AI. Гэта і ў ІПАМе. У нас прадакшн весь пра AI, пра праграмаванне ў AI. Гэта там кансультацыя праграмістаў, таксама ўсё пра AI. І там я, дарэч, таксама на власны падкаст некалькі разоў на тыдзень раблю. Таму у мяне, напэўна, штук 8 падпісак на e-mail. Адкрыты падкаст или он толькі для спажывання? Не, гэта ўсё для тых, хто ў Эльсукода падпісаны. Дарэчы, давай я тебе туды дакіну, калі цікава. Бля, задавай. Бо мы там не толькі для праграмавання робім. Я тебе закіну так просто, таму што ты як бы папулярызатар і ўвогуле я сяброў закідваю. Я пра што? Я пра тое, што я ўсе свае працы звёў вакол AI, таму мне гэта натуральным чынам атрымліваецца. То бок наперад запісам я там дзень трачу на тое, каб усе свае мыслі звесці у сцэнар, плюс да таго ж я цягам тыдня ўсе навіны, якія громкія, кідаю сабе ў тэлегу, просто з тэлегі ўсе перапісваю, ну і Віця там таксама ў кантэксце. Таму гэта такая паўнавартасная праца, але якая дапамагае на ўсіх маіх працах. Падкаст гэта ўжо вынік. Наконт таго, што я чытаю, зараз узгадаў, у нас у суполцы «Эвалюцыя кода», дзе мы праграмаваннем з ЗІ вучымся, я там яшчэ раблю кніжныя клубы насамрэч.
Таму што каб праграмаваць са штучным інтэлектам, трэба нам разумець, куды ён развіваецца. А каб разумець, куды развіваецца, трэба чытаць літаратуру ад людзей, якія ў гэта пагружаны. І гэта не літаратура пра тое, як нейрасеткі працуюць пад капотам, як іх праграмаваць. Гэта літаратура больш пра палёт мыслення. Вось мы першае, што мы разбіралі на гэтым кніжным клубе, мы ад коркі да коркі разабралі ашенбрэнаўскі гэты здараены дакумент, пра які ты сёння ўжо ўзгадаў, дзе хлопец-амерыканец распавядае пра будучыню шыі. Дарэчы, гэта вельмі патрыятычны і увогуле вельмі нацыяналістычны дакумент. Ён там на некалькіх главах прям вельмі яскрава, амаль што літаральна кажа, што США ваюе з Кітаем, Кітай наш галоўны вораг, і больш нікога не існуе. І там мне вельмі спадабалася тое, што он будучыню распісваюць не толькі для штучнага інтэлекта, а для штучнага інтэлекта ў США. Так. І гэта вельмі такі праваенны настрой яго былі ў Ашенбрэнера. Вось мы гэта разбіралі, я гэта чытаў, потым мы разбіралі три выпускі па... У нас гэтыя разборы як выглядаюць. Я чытаю кнігу, я рыхтую канспект па главам, і потым мы на сазвоне, я перасказваю, і мы абмяркоўваем тэмы нейкія. Другую мы чыталі кнігу, называецца вельмі выдатная кніга, раю ўсім, A Thousand Brains, A New Theory of Intelligence. Гэта кніга ад навукоўца, які, дарэчы, стварыў першыя планшеты Палмы, і потым пачаў працаваць над тэорыяй неокортекса. Аказваецца, што ў свеце мало хто разумее, як працуе наша галава. Нема тэорыі таго, як яна працуе. І неокортекс — гэта верхняя абалонка нашага мозгу, ось, дзе, калі мы глядзім на выяву мозгу, там ось зверху такія бугаркі. Вось гэта неокортекс. Ён там таўшчынёй некалькі... Ну так, ён сантыметр, ён неокортекс, таму што гэта новая кара галаўнога мозгу, якая ў чалавека самая буйная, і яна адказвае за нашу самасвядомасць, наше мысленне. Усё, што пад ёй, і там насамрэч много мозгу, яно адказвае за маторыку, за всякія штукі, якія не датычацца нашага мыслення. І вось кніга Thousand Brains мы 7 гадзін разбіралі. Яна распавядае пра гэтую тэорыю, бо аўтар гэтай кнігі, ён якраз працуе над стварэннем гэтай тэорыі навукоўца. І там столькі інсайдаў. І ён яшчэ гэтую кнігу намагаўся пісаць, ставя ў паралель штучны інтэлект. Ён яе пісаў у 22-м годзе, таму вельмі свежая. І ты там бачыш шмат перасячэнняў паміж тым, як у нас у галаве гэта працуе, як гэта можа працаваць у міры. Вельмі цікавая, часам складаная была, але ў нас у суполцы ёсць такія дзядзькі па 50 гадоў, якія з нейраінтэрфейсамі працуюць, яны там растлумачвалі. І зараз мы чытаем кнігу, разбіраем, ужо 2 было ў нас сазвоны. Мы пасля Ашенбрэнера вельмі ўразіліся таму, як малады хлопец апісаў будучыню, і вельмі ўразіліся таму, што ён так Кітай не любіць. І нам вельмі цікава стала, а як Кітай да гэтага ставіцца. Мы думалі, што мы нічога не знойдзем, але знайшлі кнігу ад кітайскага навукоўца і суперкрутога бізнесмена, які расказвае, што ў Кітаі адбываецца. Называецца «Сверхдзяржавы штучнага інтэлекту». І там просто столькі інсайдаў. Там ты чытаеш такі там просто табе паказваюць іншую культуру кітайскую, бізнес-культуру. Як, напрыклад, весь бум штучнага інтэлекту ў Кітаі з'явіўся праз одну адзіную падзею. Тыпу, у 16-м, напэўна, ці ў 17-м годзе, у 17-м, камп'ютар ад Гугла, сістэма ад Гугла пад названием AlphaGo абыграла сусветнага чэмпіёна па ігре Go. Да, я памятаю гэту навіну. І гэта быў першы камп'ютар, які змог, ну, тыпу... Першая праграма камп'ютарная, яна была пабудавана на паставе нейрасетак. Для ўсяго міра, у прыватнасці для мяне, я добра памятаю гэты момант, гэта гучала як «Вау, Google зрабіў нейрасетку, якая перамагла чэмпіёна». І цалкам мы ўжо ведалі, што там і Каспарова за 10 гадоў да гэтага абыграла, але тут нейрасетка, гэта была першая нейрасетка, бо Каспарова абыгрываў камп'ютар алгарытмічны. І для ўсяго міра гэта гучала як нібыта пабеда ў Гугла над алгарытмамі. А вось гэты аўтар, Кайфулі его завуць, дарэчы, Лі Кайфуля, ён тады ўжо жыў у Кітаі, ён быў дагэтуль дырэктарам Гугла кітайскага, потым дырэктарам Майкрасофта, адучыўся в МІТе, навукай займаўся, і потым переехаў у Кітай, там усё двигаць. І ён кажа, а як гэта было ў Кітаі? 17-й год, спаборніцтва нашага хлопца кітайскага з нейрасеткай. Ён праігрывае ўсе 3 раунды. На адным з раундаў ён настолькі эмоцыйна себе адчувае, што плача. Для кітайцаў плакаць, но это эмоцыя, ну, яна ж редкая эмоцыя, а тут ён плача. І гэты момант бачыць уся краіна, таму што ўся краіна назірае за гэтую гульнёй у Го, таму што супраць кітайца, супраць чалавека, які гуляе ісконна іх гульню,
грае амерыканская праграма, амерыканская. І для іх гэта спаборніцтва кітайскай спадчыны з западным мірам. І яны праігрываюць. І літаральна праз некалькі тыдняў пасля гэтага дзяржава кажа, мы даем любыя гранты на тое, каб бізнесоўцы любым чынам за 15 гадоў зрабілі з нашай краіны лепшую краіну ў свеце па штучнаму інтэлекту. І до конца 2017 года бізнесоўцы укладваюць столькі грошай у яй-стартапы, сколькі укладвае весь мир. 50% грошай яй-стартапу ў 2017 годзе было кітайскія. І вось так у Китаі пачынаецца папулярызацыя яя з адной падзеі невялічкай. Якая у Китаі зараз такая самая буйная там лінгвістычная мадэль на кшталт там ChatGPT? У іх же ёсць нешта по любасу. У іх ёсць Queen мадэлі, у іх ёсць шмат open-sourceных мадэлей, якія мы бачым. Queen это алібабашная мадэль, ёсць UE мадэлька, але Кітай, трэба разумець, гэта вельмі зачыненая краіна, і мы наўрад ці будзем ведаць, і нават народ кітайскі наўрад ці будзе ведаць, што там пад капотам у Вічата круціцца. У іх ёсць вельмі моцныя open-sourceныя мадэлі, якія на весь мір правайдзяць. І яны лепшыя ў свеце, дарэчы. Калі яны выходзілі, яны былі самымі лепшымі сярод усяго, што мы бачылі. Я бачу, што яны з відэа робяць, і там, канешне, гэта вау. З відэа яны робяць, на ўвесь свет распастраняюць. Самая лепшая на дадзены момант адчыненая open-sourceная мадэль адкрытая, гэта кітайская мадэль, Queen 2,5. І яна трымаецца ўжо амаль што месяц у топах. Яна самая моцная. У мяне на кампе круціцца кітайская мадэль. То бок у іх ёсць крутыя рэчы, і як я казаў на пачатку выпуску, у іх ёсць куча дадзеных, у іх ёсць супер незвычайны рынок, таму што гэта у іх, ведаеш, вось гэтай кнігі «Сверхдзяржавы штучнага інтэлекту» мы разабралі толькі 2 главы з 9, і там вельмі яскрава паказваецца рознасць менталітэтаў. У Кітаі, калі ты зрабіў нейкі прадукт з нейкай мэтай высокай, то ты малайчына. Калі гэты прадукт назаўтра скапіравалі, то той, хто скапіраваў, увогуле красаўчык, а ты лох. Окей, да, вельмі агрэсіўны рынок атрымліваецца. Вельмі агрэсіўны, просто супер агрэсіўны, і ён внутренні. Там як толькі нешта з'яўляецца, адразу зробяцца копіі, і гэта норма. Капіраваць гэта не гэта нармалёва. За гэта тебе ніхто не будзе ругаць, сварыць. Больш за тое тебе пасварыць, табе скажуць, ты красаўчык. Ты скапіраваў, зрабіў точно так же, але получыў больш аўдыторыі. Яны ўсе пра бабкі, больш за тое. У іх няма, калі глядзяць на стартапы Сіліконавай даліны, яны такія, што? Місія? Якая да халеры місія? Зрабіце прадукт, выкіньце на рынок, калі рынку спадабаецца, маштабіруйцеся, калі не спадабаецца, зачыняйцеся. Да, дарэчы, ці што ByteDance і TikTok. Так. І праз гэта яны просто за апошнія 10 гадоў вырасцілі настолькі моцных, злющых бізнесменаў, што туды ніхто нават сунуцца не можа. Туды кампаніі прыходзяць, іх капіруюць і кажуць да свідулі. І больш за тое, калі кампаніі прыходзяць на кітайскі рынок, так было шмат з якімі кампаніямі, там з тым жа Гуглом так было, з Амазонам так было. Яны прыходзяць, і яны у стылі амерыканцаў, яны як робяць? Мы вам даем сервіс, вы ім карыстайцеся, вы да яго прыстасоўваецеся, таму што у вас канкурентаў тут няма. А у нас няма часу, каб лакалізацыя для вас делаць, няма часу разбірацца. У нас там яшчэ мільён рынкаў. Вось яны прыходзяць у Кітай, іх за паўгады капіруюць, робяць лепш, таму што адаптуюць пад местны рынок. А местны рынок большы, чым увесь рынок таго ж Амазону. Умоўна кажучы, Амазон там на 200-300 мільёнаў чалавека працуе, а ў Кітаі 1,5 мільярда. І ўсё, да свідулі Амазон. У нас сваё, у нас лепшае. Просто офігенна цікава чытаць гэтую кнігу, усім таксама раю, «Сверхдзяржавы штучнага інтэлекту». Яна яшчэ вельмі напісана ў такім жывым стылі, кайфулі прям уме. Яна чытаецца як художная літаратура, мастацкая літаратура. Вельмі выдатна. Ну і в культуру пагружае вельмі моцна. Вось такія кнігі мы зараз чытаем. Абмяняцца гэта, што пачытаць просто адзін аднаму. Нормас. Канешне, інсайды, якія вось просто прыходзяць, я просто таксама захапіўся, але я захапіўся больш эсеістыкай, таму што там я спажываю там контент таго ж самага Вокса, мне патрапілі вось Сэма Альтмана эсэ і гэтак далей. І мне просто цікава глядзець на тое, што думаюць пра гэта розныя людзі з розных галін, і адзіная сярэдняя тэмпература па палаце, якую я бачу, гэта просто тое, што людзі
першае, ахуеваюць, па-другое, яны чакаюць вельмі моцных змен, час ад часу вельмі пазітыўных, час ад часу вельмі негатыўных, але вельмі моцных змен. Вось, і адзінае, што мне прыходзіць у галаву на дадзены момант, гэта тое, што нашае чалавецтва ніколі, здаецца, у жыцці не жыла у час, калі перамены наступалі настолькі хутка, і этапы гэтых перамен змяняліся, таму што вось, напрыклад, ты ж ведаеш, што існуюць там пакаленне Z, існуюць міленіалы, існуюць бумеры, вось, і тыпу нашае пакаленне, вось умоўна, маё і тваё, мы з табой нарадзіліся тады, калі раніцай бацькі ўключалі яшчэ радыё на кухні, і ты там умоўна снедаў, потым хутчэй за ўсё у цябе на кухні з'явіўся телевізор. Вось, і вы ўжо снялі пад телевізор. Потым ты, я не ведаю, памятаеш, там умоўна у цябе дома з'явіўся першы інтэрнэт, і ты ўжо пачаў хаваць каля кампа і чытаць форумы. А яшчэ дагэтуль з'явіўся першы мабільны тэлефон на ўсю сям'ю адзін. Вось, і гэта ўсё, табе здаецца, што гэта прайшло шмат часу, але там табе умоўна зараз крыху за 30. І яно, курва, ўсё хутчэй. Ну, слухай, у наших бацькоў была падобная сітуацыя, мне все ж таки падаецца. Там, умоўна кажучы, мой бацька, хаця не, напэўна, ён просто у вёсцы жыў, і, напэўна, ён, калі нарадзіўся, пачынаў з першых лямпачак і радыёэфіраў, а ўжо ў 30 гадоў яго было тэлебачанне, а к 40 гадам ужо цалкам все было мабілізована, быў мабільны інтэрнэт. Ну, дакладней, мабільныя тэлефоны, інтэрнэту яшчэ не было. Мы цалкам, дарэчы, яшчэ праз гэта ўсё мы вельмі хутка забываем пра некаторыя культуры, якія існавалі, то бок там культура інтэрнэта 1.0, там падонкаўская мова, калі памятаеш. Ну так, это вельмі хутка ўсё змяняецца. Аўтар мудак, крэатыў гаўно, упячка і усялякае такое. Раз. Да. Вучы албанскі. Таксама там тэкставы блогінг. Вы памятаеце, што калісьці існаваў Тамблер. Тамблер быў самай галоўнай сацыяльнай сеткай міра ў якісьці момант. Да хуй з ім з Тамблерам. Быў блогі Тутбай. Да, блогі Тутбай, дарэчы, якія былі пабудаваны насамрэч на Google блогах. Існаваў MySpace, які парадзіў вельмі шмат гуртоў, і які там цалкам самая галоўная музыкальная сацыяльная сетка была ў свой момант. Таму гасцевы доступ у інтэрнэт. Блямба, я вельмі хачу калі-небудзь зрабіць такі ностальгічны відос пра беларускі інтэрнэт пачатку 2000-х, то бок не інтэрнэт. Інтэрнэт-версія 1.0, ён быў агульны, то бок там, я не беру Федору, канешне, і усялякія такія рэчы, і не беру... Федонет. Федора — гэта дыстрыбутор Лінуксу. Федонет. Я не беру там, напрыклад, першыя якісьці беларускія сайты. Я беру, напрыклад, там 2004 год, умоўна 2003 з'яўленне chatmogilёв.by, які пражыў до 2008 і потым загінуў, але на ім пабудавалася цэлая нефармальная культура аднаго горада. Ой, гэтыя чатаўскія сходкі, я да сих помню, першы разы самастойна пачаў у Менск ездзіць, таму што набрёў на чат mensk.chat.by, нешта такое было. І вось яны там збіраліся в офлайне на ТЦ Неміга. Я першы раз у сваім жыцці туды ездзіў на зборкі гэтыя, там з людзьмі знаёміўся. Былі такія людзі, як шаманы чату, памятаеш? Так. І, канешне, там вельмі прышпільна спомніць, ты аніме ж не цікавіўся ўвогуле? Не, толькі ўжо ў сталым узросце крыху. А я вось памятаю, як аніме патрапіла ў Беларусь. І, тыпу, я памятаю, як яно распаўсюджвалася па Магілёву, што у Магілёве былі кропкі, дзе ты за грошы прыходзіў і на балванкі перапісваў сабе серыі Наруто ці Бліч. Ой, гэта... Я вот нават не ведаю, тыя, каму зараз 20, для іх гэта, напэўна, слухаецца, зусім дзіўна, таму што гэта людзі, якія з дзяцінства жывуць там з мабільнікамі, па факту гэта ўжо другі вобраз мышлення, таму што яны інтэгравалі ў сваё паўсядзённае жыццё цифравы мір. Мы ж такімі не былі. І тыпу, там вось гісторыя тваёй балванкі, у мяне таксама гісторыя такая была. Я ў Менск ездзіў да адміну чату, адміну сайту, сайта софтвернага. Варісны софт запісваць. Ён мне даваў балванкі з софтам, і я уязджаў домой і запампоўваў гэты софт на блогі Тутбай, а спасылкі мы выкладалі на гэтым сайце. І да яго так прыязджала шмат людзей з усіх гарадоў каля Мінску, таму што яго быў вельмі кароткі, малы інтэрнэт, а на сайт трэба было шмат чаго заліваць. І мы прям бралі балванкі і прям запампоўвалі. То бок, такі час быў, і гэта ж цалкам незразумела для людзей маладых. Яны гэта,
Я не ведаю, гэта не камень у бок 20гадовых, але гэта про тое, што за такі маленькі час вельмі змянілася ўсё. І мне здаецца, самае вялікае змяненне менавіта праз цифровізацыю, менавіта праз тое, што наше пакаленне яшчэ расло там з гэтымі, з аналагавымі прыладамі. Пакаленне 20гадовых, яно ўжо расло з мабільнікамі з дзяцінства. Для іх гэта норма. Ну, я памятаю, што вось у мяне ў жыцці дакладна было тры моманта, калі быў такі вельмі моцны лічбавы пералом. Гэта першае, это з'яўленне ADSL інтэрнэту байфлаевскага, гэта 2006-2007 год у Магілёве. Ён і дагэтуль быў, просто каштаваў да халеры. У нас у той жа час ён заявіўся ў вёсцы. Да. Ну, дарэчы, байфлай, он неяк вельмі быстро, вельмі хутка раскаціўся па ўсёй Беларусі. Так, у адзін момант, мне здаецца. Там літаральна за 2 гады, ці можа нават карацей. Да, і вось унутраны байнет, які тады існаваў вось як гасцевы доступ, асабліва ў байфлай. Я ведаю, што быў там, напрыклад, у Магілёве шпаркі дамавік. Так, шпаркі дамавік у Менску, дарэчы, бо яны все одно на падставе байфлая працавалі. Так, яны перакупалі трафік, але ў іх іншая сетка была, і ў іх не было у іх быў свой гасцевы доступ, і тыпу там іншыя рэчы былі. Там, напрыклад, на шпарку... Ну, яны ўжо з'явіліся ж сильно пасля таго, як байфлай шырокаплоснік увёў. Там пасля праз 3-4 гады, а на пачатку паўсюль быў гасцевы доступ, і ўсё. Да, і я вось, дарэчы, памятаю, я не ведаю, калі ты там, можа, гуляў у онлайн-гульні, я памятаю першы сервер World of Warcraft у Беларусі, які працаваў... Ну, я задрачваў в онлайн, калі ведаеш. О, конечно, ты што? Ну, 1,5 гады мои зайшлі туды, з 13 по 15 гадоў. Ну, так табе діаблоіды падабаюцца, так? Так, я вельмі вялікі фанат. Ну, окей, да. Ну, да. У мяне склалася, насамрэч, вельмі блізкія стасункі толькі з Diablo 2. І ўсё. Таму неяк далей гэта не зайшло. Рэальна цікава было б зрабіць наконт гэтага. Просто я не ведаю, відэа, падкаст ці нешта такое. Я не ведаю, а каму гэта зразумела будзе? Ну, тыпу, гэта можна рабіць так, каб... Якая розніца для самого сабе? Для сябе, ну так, цікава. Памятаеш, калі за гігабайты внешне плаціць трэба было? Пірінгі гэтыя. Я памятаю не за гігабайты, я памятаю за мегабайты. За мегабайты, так. Ось, гігабайты ўжо былі пасля. Піпес, мы плацілі за тое, каб у нас на месяц было там 500 мегабайт доступу да сайтаў па-за межамі Беларусі. Так. Я памятаю, што ў мяне быў нейкі ахуительны тарыф, і ў мяне было 3 гігабайты, і сярод вось маіх аднакласнікаў, мне здаецца, у мяне быў самы буйны, і на той момант мне 3 гігабайтаў хапала цалкам на месяц, я мог не вырубаць просто гэты звычайны інтэрнэт, не перападключацца на гасцевы. Офігеть. Вот часы былі. І тады ж яшчэ не было рэгуляцыі, можна было там сайты рабіць, прадаваць рекламу, і не надо было табе іпэшкі нейкі, табе на EasyPay. Памятаеш EasyPay? Конечно. Грошы перевялі, ты пайшоў у Газпромбанк і зняў у Белгазпром. Цікава. Кады многаразовыя былі. Да, я памятаю, быў момант, быў сайт fl.ru, freelance.ru. Я да сіх там аккаунт астаўся. Да. Вось, я на ім пачынаў працаваць, я быў школьнікам, і я працаваў на перапісцы тэкстаў. Вось. Там гэта нельга назваць там нейкім рэрайтам, таму што там па факту гэта рэрайтам не з'яўлялася, і першыя мае такія таскі былі, гэта просто былі адсканеныя старонкі, і я быў павінен іх перапісваць ад рукі. То бок мне здаецца, што нейкіх такіх прылад для распазнавання тэксту яшчэ там агулам не было. Ну тады толькі з'яўляўся гэты файн-рідер, напэўна, што-то такое было, але толькі-толькі, напэўна, тады яшчэ яго і не было. Я памятаю, што мне плацілі за 10 тысяч знакаў, мне плацілі 265 центаў, вось. І я за месяц быў у стане нафрылансіць себе $275, і гэтага мне хапала на наступны месяц, плюс заплаціць за інтэрнэт дома. О, так. Вот. У меня на першым курсе стыпендыя была такая, мне хапала на месяц. Да. $80 стыпендыя, я яшчэ паліў тады, яшчэ на папіросы хапала. Так само, да. Я як зараз памятаю, 2000 каштаваў Кент. І Ричмонд яшчэ прадаваўся, памятаеш, з запахамі? Конечно. І сабранне моднае. Ой, сабранне ніколі, оно вельмі дарагое было. 9000 рублёў, я да сих памятаю. У 2007 годзе оно каштавала 9000 рублёў.
а палмал каштавалі 1700. Ой, мы ў нейкі момант все перайшлі на палмал, калі яны толькі пачалі выпускаць з капсуламі чорныя пачкі, можа памятаеш, на маім 3-м курсе з капсуламі палмал нео, напэўна. Такія кароткія былі тыпу, да? Не, яны звычайныя папіросы, але ў чорных пачках з такім блакітным малюнкам, і там была капсула. Першыя папіросы з капсуламі, па факту. Фішка ў тым, што я кінуў паліць, калі паступіў на першы курс. Все, зразумела. Запаліў зноў, калі ўжо прыехаў у Вільню. І я 11 год не паліў, і тыпу я не вельмі за гэтым усім сачыў. Вось. Гэтыя акуркі дакурваць, бляха, в банке. Пипец. Мы жили на 3-комнатной квартире 9-ром на Роще. Бладхата называлась. На Малиновке, калі Роща, так. І у нас на балконе не было светла бачна, тому что все было гэтымі пачкамі ад папірос закладзена пустымі. І калі папіросы сканчваліся, там просто стаяла 2-літровая банка, куды мы тушылі бычкі. І мы гэтыя бычкі перабіралі, находзілі і дакурвалі. І цалкам нармалёва было. Я памятаю, што у нас флэты былі такія, што мы раніцай, калі ўжо ўсё скончылася, ты просто залазіш просто ў гэтую банку і пачынаеш. Так. Яшчэ у нейкі момант я памятаю, ты 100% гэта памятаеш, калісьці была піва, водка, там умоўна бырла, але не было такой рэчы, як джин-тонікі. І дзесьці ў годзе 2006, мне здаецца, у Магілёве цалкам увесь рынок заваявалі гэтыя джин-тонікі. Я памятаю, джин-тонік пад назвай быў Магу, ён называўся. Ён быў празрысты, але чамусьці пах апельсінам. Так, і чорная этикетка была, так? Да. Памятаю. Я памятаю, што ты набываеш літр гэтага гаўна, выпіваеш яго, і цябе просто нібыта цягніком збівае. Было. Там яшчэ з яблыкам у іх было, наколькі я памятаю, лімон і яблыка. Вось, і гэта, конечно... А яны яшчэ існуюць, гэтыя джин-тонікі? Я не ведаю. Чувак, я не п'ю 6 год. Я ніводнай кроплі не выпіў за гэты час. Таму... Нават не ведаю, але зараз мне здаецца, я памятаю нават, ты ж дакладна памятаеш час, калі на вуліцы можна было бухаць. Нельга было бухаць толькі водку. У 7-м годзе ўвялі закон, што на вуліцы нельга бухаць, вось цалкам, там толькі ў кафешках можна было піць. І мне здаецца, што гэта ж здарылася якраз праз тое, што ўсе пачалі бухаць гэтыя джин-тонікі. Таму што магчыма, ты мог там вельмі хутка аскацініцца за гэты час, просто максімальна. Таму што я памятаю, што там ты прыходзіў на нейкі нефармальны канцэрт, вось, і там же ты не мог набыць алкаголя, таму што бара на той момант, мне здаецца, на лакальных канцэртах не існавала ввогуле ніякага. І твоя задача была максімальна хутка аскацініцца да таго моманту, як ты зайшоў, каб табе хапіла на канцэрт. Вось. І гэта час ад часу здаралася тыпу так, што ты перабіраў, вось, і потым увесь канцэрт бліваў. І канцэрта ў выніку не бачыў. З усімі бывала, да? Адбывалася. Слухай, я зараз разумею, што мы ў сваім дзяцінстве, супер шмат часу праводзілі ва офлайне. Так. Менавіта праз тое, што у нас, нават калі з'явіўся ўжо інтэрнэт, мы ўсё роўна яшчэ, у нас не было гэтых патэрнаў заўсёды сядзець ва онлайне, у нас не было магчымасці там з відэа, гульні гэта. Мы ўсё роўна збіраліся ва офлайне. Нават калі ў чаціках перапісваліся, шлі ва офлайн. Камп'ютарныя клубы, шлі ў клубы, гулялі, потом ва офлайн дальше там што-нибудь бухаць, паліць кастры, што заўгодна. На веласіпедах катацца. Зараз гэта ж зусім все по-другому. Мне здаецца, гэта пачало змяняцца з тым момантам, як у нашае жыццё прыйшоў скайп. Потому что ICQ был? Не, ну ICQ... Ты маеш на увазе відэа. Я маю на увазе таму, што прыблізна ў той момант, калі з'явіўся скайп, у нас з'явіўся дасяжны безлімітны інтэрнэт. І мы ўжо пачалі размаўляць адзін з адным. Я памятаю, што я з сябрамі просто размаўляў па скайпу. Ну скайп, да, гэта было такі прарыў. Дарэчы, ты памятаеш, быў такі скайп, дзе ён зараз? Яго ўжо, напэўна, няма. Скайп існуе? Я не ведаю. Просто таксама не ведаю. Яго набылі... Я, можа, лет 7 таму апошні раз яго запускаў. Яго набывалі Microsoft, калі яны запускалі Nokia Lumia на Windows Phone 9 яшчэ на той момант. Яны яго набывалі для таго, каб ён быў спецыйны для гэтай пляцоўкі, і ён максімальна добра нібыта там працаваў. І у мяне была Nokia Lumia 510, на якой насамрэч нармальна працаваў Skype. Дарэчы,
калі зараз глядзець даволі неблагі юзер-інтэрфейс. Не так усё было кепска, не было, канешне, аплікацыі, але ну, не так усё кепска было. Слухай, існуе яшчэ? Існуе. Мне вось цікава, глядзі, ты такі ж гік, як я, у цябе хутчэй за ўсё быў першы смартфон, і хутчэй за ўсё першы смартфон у цябе быў далёка не на андроідзе. Таму што мой першы смартфон быў на Сімбіяне. Сімба, конечно. Да, я не памятаю, якая гэта дакладна была Сімба, але... У меня Walkman 810 быў такі. Можа, памятаеш, быў Бенгер у Sony K750. Конечно. Его сзади еще камера чынялася. А вось у меня быў Walkman 810, гэта такі же телефон цалкам, толькі... на музыку арыентаваны быў. Ну так, ён там в оранжевым корпусе. Вось. І я гэты телефон прашываў, перапрашываў, ставіў розныя на яго корпусы, нешта нават перапаіваў там. Сур'ёзна? Это быў... Ну так, у мяне доўга не было мабільнага телефона, вельмі доўга. Потым у 14 гадоў я улетку працаваў, рабіў бетонныя заборы і кольца бетонныя з сябрам 3 месяцы і назбіраў носіць на першы телефон і пайшоў, купіў яго. І вось мой першы телефон. Гады 3 он у мяне праіснаваў, напэўна, да універсітэта. Мяне гэта адбылося так, што быў нейкі сайт nokia.fan или nokiafan.com, нешта такое. Вось, і там была магчымасць, паколькі у мяне быў Сімбіян на Nokia, мне трэба было рабіць спецыйны сертыфікат, каб падпісваць аплікацыі, таму што там, тыпу, іх жа трэба было набываць, што мы дакладна не ведалі і ніколі не рабілі. Вось, і я памятаю, што трэба было вбіваць свой імэйл і чакаць некалькі месяцаў перад тым, як вось, яны мне праз некалькі месяцаў прыслалі гэты сертыфікат, ты спампоўваеш аплікацыю, просто пачынаеш падпісваць усе аплікацыі, якія ў цябе ёсць, каб яны ўсталёўваліся. І для мяне адкрыўся дзіўны мір, калі я даведаўся, што аплікацыі распрацоўваюцца неумоўна не толькі кампаніяй Nokia, а вось курва кім толькі заўгодна. І я столькі хуйні пабачыў у свой момант. Тыпу, я памятаю нейкія варыяцкія 3D-парты думаў на гэтую Nokia. Я памятаю, што там былі першыя медыапрайгравальнікі, у якіх былі эквалайзеры. Сімба, гэта ж у Nokia была аперационка. Сімба. Але она не толькі ў Nokia была. У Касіка, Sony Ericsson, там яшчэ старейшы наш телефон, там сваё нешта было. Сімба у меня таксама была, але у меня быў з Сімбой, ведаеш, хто? Express Music Nokia. Першы з резістыўным экранам. Там такі вялікі резістыўны экран быў, і быў стылус такі небольшы ў телефон укладаўся. Я просто некалькі такіх памятаю. Там быў 5820. 5820, так. Окей, да. Да. Гэта ўжо ў універі быў. Да, гэта ўжо 9. Ён яшчэ прадаваўся з гэтым, для гітары, як это называецца, штукі брынчаць. Медыятар. Да. Які змест гэтага выкарыстоўваўся. Так. Не, ну мы можем, конечно, далей яшчэ капнуць, тыпу, там першы Windows Mobile быў, і КПК былі на маему увогуле, там вельмі кароткі тэрмін, а і Palm быў. Palm там увогуле быў там нечым максімальна незразумелым, таму што ён працаваў толькі на існавалі ж КПК, гэта былі не тэлефоны, гэта былі, ну, тыпу, карманныя камп'ютары, вось. І я памятаю, што ў мяне калісьці вельмі моцна ўразіла тое, што я памятаю, я прыйшоў у камп'ютарны клуб, і быў чувак з Sony Ericsson P910i, калі ты памятаеш, у яго быў такі вялікі экран, і снізу, тыпу, такая клавіатура, якая адсцёгівалася. Так. І ён у ім гуляў у нешта вельмі падобнае на герояў. Вось. І мяне гэта настолькі моцна раз'ебала, і я такі, бляха, я хачу гэта. Я памятаю, што была гэтая газета з мабільнымі тэлефонамі. Вось, я набыў гэтую газету. Дакладна памятаеш, газеты, журналы, дзе просто тэлефоны, колькі яны каштуюць там у условных адзініцах, і тыпу каротенькія апісанні. Я паглядзеў, што ён каштуе там $1100 ці колькі. Да, і, канешне, вельмі было б цікава зараз просто цікава, колькі ён зараз каштуе на eBay. Просто. Можа, нават даражэй. Можа, зараз я просто мара моя адбудзецца дзіцячая. А я памятаю, ведаеш, якую гульню першую, якая мне прям мозг вынесла на телефоне? Можа, ты застаў. Была такая гульня, называлась B-Planets. Яна была яшчэ, яна працавала вось на маім гэтым Sony Ericsson V810, то бо гэта яшчэ было да эпохі Palmов, КПКшак. Слухай, дядька, $40 усяго. Ну, можаш набыць. Чаму не? Галоўна, каб працаваў, батарэйка была нармалёвая. Карацей, гэта быў год 2006, B-Planets, гэта была гульнюшка джарка, дзе ты лётаеш на самалёціке. Але гэта был... Вядома, ведаю.
Гэта была першая гульня, якая дазваляла по блютузу гуляць з другім чалавекам. І гэта быў вынос мозгу, таму што мы на уроках просто пастаянна з маім сябрам Ромай заліпалі ў яе. Просто по блютузу сервер ствараеш, і ў выніку ты на тэлефоне ўзлетаеш на самалёцікі, ён на себе ўзлетае, потым вы сустракаецеся ў небе і друг друга валіце. Вось, настолькі ачмурена было, мы просто былі ў ахере. Как так, без правадоў гуляць на тэлефонах, вау! А вы не спрабавалі ў класе рабіць блютузныя чаты? Ой, не, такого не было. У меня был одноклассник Егор, ему хтосьці просто перакінуў аплікацыю, якая тыпу могла стварыць блютузны чат. Ты просто абіраў сабе нікнейм і ўсё. І у нас у якісьці момант, мне здаецца, это быў клас 9, усе, у каго быў на той момант блютуз, гэта быў вось ты яшчэ этап, калі блютуз быў не ва ўсіх. Слухай, памятаю нешта. Да, было. Да, і вось гэта таксама было вельмі цікава. Я памятаю, там яшчэ можна было гэты чат там злавіць каго-нибудь за стенкі, ты нават не ведаеш, хто там, просто рандомы усялякія падрубаліся. Было. Вось, і гэта было вельмі цікава, таму што я памятаю, што у нас была кантрольная па маёй матэматыцы. Вось, і туды пісалі адказы. Так, бля, такія часы былі. Слухай, я памятаю, як гэтыя тэлефоны, яны ж па факту тэлефоны ў нас з'явіліся, калі мы ўжо ў школе навучаліся. Ну так, вядома. То бок быў час, калі мы вучыліся і тэлефонаў не было, а потым з'явіўся час, калі тэлефоны з'явіліся і настаўнікі не ведалі, што рабіць. І ты там хтосьці забіраў гэтыя тэлефоны, хтосьці крычаў, каб іх не выкарыстоўвалі, а мы ж все ў іх сядзелі просто пастаянна. Да, яшчэ і у навушніках, я памятаю, дакладна. Так. А па экпарту эту музыку передаваць на переменах? Ну, конечно, святое. Да, ну ладно. У тебя 2 кілабіта у 10, не ведаю, хвілін. Добра. Дзякуй вялікі. Я думаю, што ўжо зараз можна расходзіцца на гэты раз. Ну, амаль 3 гадзінкі, амаль дацягнулі до 3 гадзінак. У тебе план ёсць, каб кожны падкаст быў 3 гадзіны, ці што? Не, ну з хорошым чалавекам можна і 3 гадзінкі, я лічу. Дзякуй вялікі. Все, чакаю запрашэння на гэты, на хронікі Амбера. Я думаю, недзе у студзені пачнем пісацца, так што рыхтуйся. Добра. Дзякуй табе вялікі, што прыйшоў. Вось там эвалюцыя кода ў унізе. Закідывайце ці што. Вам дзякуй, хлопцы, табе дзякуй, Лёх. Давай, все. Добрага вечара. І табе. Пока-пока.